Так, вітаю ўсіх. Добрый дзень, у каго дзень, у каго раніца. Вітаю ўсіх. Мы сёння будзем гуляць у Archmage Rises. Мы ўжо гулялі ў яе, гэта другі як бы стрым па ёй. Я распавяду трошкі, навін. Як вы можете заўважыць, трошкі незвычайны стрым, ён у катэгорыі проста чацімся. Для гэтага ёсць нагоды у самой гульні, у яе ёсць трошкі зараз праблемы ў распрацоўкі. І як бы складана, карацей, там усё з гісторыі распрацоўкі. Вось, але гульня неблагая, вельмі неблагая, на мой погляд, скажем так, з тым, што яна прапануе, і з тым, што яны збіраліся, што як бы мэта якая гульні, так? Па сутнасці, давайте-ка, запустим. Па сутнасці, гэта максімальная спроба стварыць максімальна падрабязны сімулятар архімага. І пры гэтым, то бок у нас перад намі РПГ, у якой ёсць толькі адно захаванне, у вас няма магчымасці вярнуцца. Там ёсць насамрэч магчымасць вярнуцца, але будзем лічыць, што не, так? Просто не будзем улічваць, таму што там яна, па-мойму, абразае трошкі гульню і не улічвае. Гэта не так, як планавалася гульня. Гэта як класічная РПГ, такая максімальна класічная настольная РПГ з адным жыццём. Ось, шукаем ваўкоў. У нас тут згенеравалася даволі дзіўны сусвет, у якім ваўкоў няма. Там разбяромся. Вось, вітаю, Рэгана. Мы ў катэгорыі проста чата, таму што у гульні няма зараз сваёй катэгорыі на твічы. Мяне гэта вельмі здзівіла, я шукаў гэту катэгорыю апошнія 5 хвілін, я не ведаю, куды яна падзелася, але тлумачэнне для гэтага ёсць. Калі вы зайдзеце на старонку гэты самы, калі вы зайдзеце на старонку на Steam, то там скажуць вам, што гульня не абнаўлялася 15 месяцаў ужо, і нічога ніякага актыўнасці няма. Насамрэч актыўнасці ёсць, але у бета-галіне і распрацоўка зараз супер павольна ідзе, таму што распрацоўваецца літаральна 1,5 чалавекі, ось, у кожнага з якіх як там муж і жонка, у якіх зараз ім патрэбна працаваць, каб як бы распрацоўваць гульню, каб іх хапала грошай, каб яны маглі працягваць гэта. Я так разумею, што весці соцсеткі ў іх проста няма часу, і таму яны не заўважылі, што катэгорыя проста знікла ў твічы. Вось. Можа быць, яшчэ што здарылася, таму што пару месяцаў назад, 2-3 месяцы назад было абнаўленне для бета-галіны. Мы зараз на галоўнай галіне, бо я не ўпэўнены, што захаванні перанясуцца. Хутчэй за ўсё не. І гульня ідзе за гэтага вельмі, распрацоўка ідзе як бы вельмі павольна. Вось, гульня як бы файная. Давайте зараз для тых, хто не ведае. Гульня спрабуе паўтарыць правілы, скажем так, класічнай РПГ. Пры гэтым максімальна скарыстацца, быць вам данжн-майстарам, скажем так, у такім сэнсе. Яна генеруе для вас сусвет, яна размяшчае гарады. Гарады паміж сабой маюць сістэму, што яны гандлююць, яны ўзмацняюцца, вы дапамагаеце адным гарадам, яны становяцца мацней, прапампоўваюцца, вы дапамагаеце, генеруе персанажай. Персанажы таксама становяцца лепей з часам, ходзяць, перасоўваюцца, нешта выконваюць, і калі вы ім дапамагаеце, у іх, напрыклад, там карчма ў горадзе, вы вельмі чалавеку ў карчме дапамагаеце, карчма з часам становіцца лепей, і вось такім чынам вы ўплываеце на сусвет. Пры гэтым квесты не зусім аўтаматычныя. Яны, скажем так, напрыклад, у нас ёсць квест на ваўкоў, і там праблемы на дарозе, і там квест, які разгортваецца, квест праблемы на дарозе, так? І ён разгортваецца і разгортваецца далей. Там ёсць насамрэч шмат слоёў, скажем так, у гэтага квеста. Ён не просто ты пачынаеш таго, што забіваеш трох ваўкоў, а потым азначаецца, што гэта насамрэч разборка паміж гільдыямі гандляроў у гэтым сусвеце. То бок, вы разумееце, квесты як бы напісаны чалавекам поўнасцю, а пры гэтым кропка, дзе будуць ваўкі, паміж якімі канкрэтна гарадамі будзе канфлікт, вы не ведаеце, і вось гэта такія мелкія дэталі, яна як бы не закранае. Пры гэтым гульня мае шмат дэталяў, скажем так, яна даволі падрабязная. Напрыклад, у нас усяго у нашага персонажа ўсяго 2 школы магіі, і па сутнасці мы трошкі маг бліжняга бою мы такога згенеравалі, але школ магіі ўсяго 5. Вось наш набор здольнасцяў, гэта атрымліваецца, розныя яны ёсць, так? Вы можете развіваць здольнасці вашага персонажа, і па сутнасці гэта як бы вы павінны за сваім персонажам прыглядаць, падарожнічаць па сусвету, даведавацца пра старажытнага архімага, я, на жаль, не памятаю яго імя.
Вось, і вы даведваецеся пра яго гісторыю, калі жадаеце, будуеце сабе вежу архімага, развіваецеся самастойна, знаходзіце старажытныя скруткі, чытаеце, вучыцеся новым заклёнам, становіцеся мацней і становіцеся архімагам. Пры гэтым у вас ёсць канкурэнты, і калі вас забіваюць, то дасвідос. Пачынаеце вы гульню па новай, але у тым жа самым згенераваным сусвеце. Тут асабіста генеруецца як бы сусвет, і потым вы ўжо ствараецеся ў гэтым сусвеце. То бок вы можете прыйсці ў гэты сусвет і потым пачаць працягваць будаўніцтва як бы сваёй вежы, але вы ўжо госць у гэтай вежы, але не сам стваральнік. Вось, так што вось такая цікавая штука, і мапа пакрыху у нас як бы адкрываецца, мы самі даследуем сусвет, мы самі шмат чаго не ведаем. Вось. То бок сумяшчэнне як бы старажытнае РПГ, але максімальна як бы спроба дадаць у яе шмат такіх генератыўных момантаў, каб кожнае ваше праходжанне і развіццё было не толькі максімальна непаўторнае, а ведаеце, кантралявана непаўторнае. То бок вы не ведаеце, куды ісці і што рабіць. Ну, вы ведаеце як бы квесты, але вы не ведаеце, дзе вы і колькі часу вы згубіце на пошукі ваўкоў. У папярэдні раз мы згубілі шмат часу, і я прыйшоў до высновы, што ніякіх ваўкоў няма. Такая вось цікавая штука. Давайте хутенька. Гэта нашыя квесты. Мы набраліся тут. Вось забойства 3 ваўкоў. Вось яно я бачу. Давайте адменім гэты квест. Таму што, халера з ім, можа быць, яго трэба было адмяніць адразу і ўзяць яшчэ раз. Ну да ладно. У нас ёсць квест з абмежаваннем па часу, я бачу. 2 месяца у нас ёсць на той, каб выканаць яго. Сара у Эксбриджы, горад, хутчэй за ўсё. Сара Ботомлей. Яна пытае нас 5 мёда сабраць. А дзе мёда бы сабраць? У нас хоць дзе-небудзь які-небудзь мёд ёсць? Вось. Што абнаўленняў з папярэдняга раза як бы і не было, каб вы разумелі. То бок літаральна мы гуляем у тое, што мы гулялі, можа, паўгады, можа, год назад. Літаральна мы вось у гэтым займаемся. І у гульні абнаўленняў не было. На жаль, я так разумею, ну, распрацоўка не толькі каб стала, але ўсё у бета-бранч адпраўляецца перад тым, як рэдзіс рабіць. Вось, можа, варта было бы на бета-бранч пераключыцца, але мне шкада Усіславу Чарадзейку. Увечары паглядзела запіс учорашняга стрыму і прыйшла думка, што пра Франкенштейна і Дэдмана. Зараз жа якраз выходзіць новы фільм Гільермо дель Торо «Франкенштейна». Ну, можа быць. Кадзіма, ну, такія спасылачкі на рэальнасць свет лёгка робіць. Таксама. Дарэчы, нам 17 гадоў, у нас няма ніякай працы, нас ніхто не ведае, але мы трошкі ўжо абжыліся ў сусвеце, бачыце, вось гэта нашыя сувязі з персанажамі, мы ўжо кагосьці ведаем. Ну, вось. Так. Дзе там маё? Гэта заклёны. Я не памятаю, як дакладна працуем. Давайте пойдзем з горада. Зараз што ў нас па стану? Мы трошки стомлены, ну, як бы стан наш не вельмі, мы адпачываем абы-дзе і, ну, у розных карчмах праводзім, але настрой нізкаваты, моц арканы ўжо ўпаў. Цягнецца ўжо гэты стан, ну, карацей, з-за таго, што мы жывем абы-як, мы ў выніку становімся, ну, ўсё слабей з часам. Так, давайте мёд гэты знойдзем. Выйсці з горада. Вось он, Аксбридж. Я не ўпэўнены, дзе нам мёд шукаць. І ў чым сэнс квеста. Варта было бы паглядзець. Дзе можа быць мёд? Вось жанчына ў Эксбриджа нам сказала. Давайте, можа, самы просты варыянт. Блин, заплацілі 5 залатых за тое, што каб зайсці проста. Гэтая жанчына, дзе яна? Як я клічуць яшчэ раз? Квесты. Сара. Окей. Сара. Вось она. Сара Ботомлей. Працуе ў карчме. Сара, калі ласка, скажы мне... Ты ведаеш, хтось яшчэ, хто бы мог на мяне папрацаваць? Ну, гэта наёмнікаў пашукаць, я так разумею. Я забыла, што ў нас з бацькамі? З бацькамі, наколькі памятаю, ўсё ў парадку. Ну, тыпу, мы нарадзіліся ў вёсцы, і нас яны накіравалі ў акадэмію. Вось, і мы вучыліся ў акадэміі там пэўную колькасць год, і мы ў выніку вывучыліся на архімага. Пра бацькоў мы нічога не ведаем. Мы да іх не вярталіся, дарэчы, што цікава. Я вёску-то не запомню, якая. Так, раскажы-ка мне больш. Пра мёд, дзе мне яго здабыць? Вось. Што цікава даволі, сістэма дыялогаў нагадвае Морвінд.
так, яна па сутнасці также пабудавана по такому же канцэпту. Вы бярэце, вы даведваецеся новую рэч, вам нешта хтосьці расказвае, і альбо пра персанажа, і вы можете у любога амаль персонажа падысці і спытаць, што ён ведае пра гэтую рэч. Так, важныя рэчы, вось, вось давайте сістэму покажу. Вось оно ўсё можна адсартаваць па людзях, па месцах, па нейкіх прапановах, прадмет. Нас цікавіць мёд, так? І ён у нас за таго, што ён у нас зараз па квесту, то ён у нас адзначны. Калі мы даведаемся нешта, ну, калі у нас вось цікавая, напрыклад, штука ёсць чорны пясок. Чорны пясок, па сутнасці, гэта порах. Проста яны называюць яго чорным пяском, ён зараз гільдія магаў забаронены. Вось, але ён вельмі важны для нашага як бы квеста па разбірательству, па тыпу, што здарылася са старажытным магам. Я, на жаль, былым архімагам, скажем так, які быў вельмі знакаміты, ён чамусьці ў гэтай мясцовасці збіраў чорны пясок. І цікава чаму. Вось. Так трэба заедзець да бацькоў, узяць у іх бульбы. Ага, зразумеў. Давай-ка з мёдам разбяромся. І вось, карацей, вось я спытаў пра мёд. А яна можа ні халеры не ведаць пра мёд. Яна можа спытала нас пра мёд, ну, паспытала, каб мы прыездзі, але яна ведаць можа і нічога і не ведае. Нам трэба паспытаць іншых. Ну, то бок ёсць пэўная верагоднасць, што яна нам такі, я халера ведаю. Ну, вось, альбо толькі частку інфармацыі скажуць, напрыклад, ну, я нешта чуў, што ён там на поўначы ёсць. Што, дзе б мне яго здабыць? На 8 міль на ўсход. Добра. Я думаю, до 2 месяцаў нам 8 міль на ўсход. Давайте пойдем тады. А 1 міля, па сутнасці, 1 тайл. Так што нам прыкладна 1, 2, 3... Ой. На ўсход на 8 міль. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вось прыкладна ў гэтай тэрыторыі. Давайте сюды на татачку. Магчыма, ёсць лёд. Мёд. Ага, нельга. Я не вельмі у латинку, давайте на ангельской. Я шчыра на латинкой буду писать крыва вельмі. Так, раз. Подорожжа по дороге, потому что по дороге трошки простей, так? Мы хутчэй. А вось праз халмы будзем ісці даўжэй. Як вы бачыце, па дарозе нам усяго 1 гадзіну падарожнічаць, а сюды па 5 гадзін. А нам таксама патрэбна пачуваць і ў парадку сябе трымаць. Так, мы сляды нейкія заўважылі. Ужо ноч, мы будзем дрэнна даволі шукаць нейкія сляды ўначы. Но мы можем все равно спыніцца і пашукаць, чаму бы не, правильно? Давайте пашукаем. Увогуле агледзім месца. Мы аглядалі тэрыторыю і знайшлі сакрэтную крэпасць. Дзе? Прям тут? Прям тут. Руіны з прызнакамі гоблінаў. Што яшчэ тут ёсць? Камень. Гэта не тое, што я шукаю. Но крэпасць гэта цудоўна. Так, сляды гэтыя невядомыя. І мы прайшлі цудоўна. Пачакайце, я не прачытаў, што там сляды. Яны дзесьці кудысь на поўдзень ведуць. Так, сляды павукоў не на поўдзень, на ўсход. Блин, яна сказала на 8 міль на ўсход. Давайте. Пошукі гэтыя могуць займаць даволі шмат часу. Мы амаль увесь дзень мы патрацілі на гэта. Але гэта часнок ёсць. Не тое. Можа быць, яна мела на ўвазе літаральна ўсход-усход? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... можа быць усход-усход. Давайте тады не па халмах, а па гэтаму самому. Пойдём вось сюды, вось так. І вось так. Гэта паукі хутчэй за ўсё. Сюды. Давайте вось у гэты... Што гэта, лес у нас? Не, гэта ўсё яшчэ балота. Невядомыя сляды кракадонаў. Што такое кракадоны? Ладно, мы-то тут не за гэтым. Мы тут за мёдам. Какавушка. Цудоўна, але мне не гэта патрэбна. Давайте тут пошукаем. Давайте тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117,
Угу. Фарбу можна знайсці, там раслінкі для фарбы, але мёда я не бачу. Блин. Да что такое? Нема мёда. Тут зараз вызначыцца, што і мёда няма. Я скажу, што... О, а там што такое? Звычайна праблем вялікіх як бы няма. Ну, тыпу, я скажу, што нават пошукі ваўкоў, якія былі ў папярэдні раз, гэта трошкі дзіўная халера. О, там бойка паміж двума групоўкамі, як вы бачыце, адбылася. Так, гэта мы... Чаму мы не можам даследаваць? Таму што мы стаміліся. А я магу адпачыць? У мяне, па-моему, быў прадмет для адпачынку. Гэта лагер, вось. А як яго карыстаць-то? Мне просто можа адпачыць? Так. Я не разумею. Як ім... так... А як ім скарыстацца-то? Може я павінен, типу, просто... Я вже просто не пам'ятаю. До речі, у нас є що почитати? Ні, книжок ніяких нема по дорозі почитати. Блін, тоді просто починок? А гэта ж чакаць. Почакаємо одну годину. Гэта просто почакалі, так? Гэта не адпачынак. А як адпачыць-то, гульня? Я не памятаю. Може ён яшчэ амаль 10 летаў таму, ну, размова зараз пра Франкенштейна ў чаце. Я думаю, што, у прынцыпе, Кадзіма мог просто, ну, у размове з ім даведацца, што ён збіраецца фільм рабіць там і такі ўставіць спасылкі пра Франкенштейна. Ну і хутчэй за ўсё, каб вы разумелі, хутчэй за ўсё з-за таго, што Гільермо быў заняты, ён такі, слухай, Кадзіма, у мяне часу няма, давай, карацей, неяк згарнем майго персонажа, а мне Франкенштейна патрэбна рабіць. Мне вельмі спадабалася пра размову пра Дэдмана, давай-ка Франкенштейна я зафігачу. І Кадзіма такі, без праблемаў, ты у нас памрэш, карацей, у гісторыі другой часткі Death Stranding. Выбачаюся за спойлеры. Хто не чакаў спойлеры да другого, блин, Death Stranding, халера, лепей мне нават, падаецца, не размаўляць на гэтую тэму. Не, давайте, ладно, давайте размовы. Я паспрабую, вы можете ў чаце, ў прынцыпе, абмяркоўваць. Я не думаю, что великая проблема, але я, как бы, блин, спойлеры просто не ловили. Давайте я буду так, я не буду размовлять про гульню, якую мы зараз не гуляем. Добре? Так домовимся. А то вельмі несправедливо атрымліваецца, неяк для тых, хто, ну, спецыяльна пазбягае, як бы, гульні, і тут я разумею, што я просто змагу заспойлерыць чалавеку. І нават не папярэдзіў, што гэта спойлер. А то я ўжо ў настрою, блин, другого дэстрэнінга, і для мяне падаецца гэта нармальна, а тут я зараз злавіў сябе на думцы, што гэта неправільна было бы. Я не ўпэўнены, як мне адпачыць. Ёсць нейкая, тыпу, як здольнасць? Альбо што? Магія, квесты, адносіны, нататкі... гэта ўсё фігня. Я не памятаю. Гайд па гульне. Несусвет, здольнасці... Як, блін, базавыя рэчы... Адпачынак мяне цікавіць. Аміна... Вось. Гэта добра. Сказала, што я магу вярнуць яе, калі адпачну у... Вось ён, лагер. Лагер толькі ўначы можна разбіць, я зразумеў. Ён дагэтуль не адчыняў. Усё, давайте лагерам станем. Ну, я разбіў лагер. І што мне рабіць? Мне зараз, тыпу, адпачынак можна рабіць, так? Напрыклад, 5 гадзін, 5 гадзін. А чаму ні халер не адбываецца? Вось спаць, ё-моё. Я не такой прадзяваў час. Усё, адпачлі. Брейкэмп, гэта не разбіць лагер, гэта якраз такі, по тыпу, падняцца. Ён же Дэдман, таму не спойлер. Не, гэта спойлер, насамрэч, нават на першую частку. Ну, тыпу, ты такі, ён кажа, што ён Дэдман, а ты не разумееш, чаму ён Дэдман. Таму не зразумел, напрыклад, чаму Die Hardman, ён пра тое, што ён, чаму ён Die Hardman, ты даведваешся толькі ў канцы гульні, па сутнасці. Здольнасцю вы можете адпачыць, ну вось такое, гэта ж таксама працаваць на гэта патрэбна. Вітаю, Прубай. Так, добра, мы адпачлі, цудоўна. Давайте далей даследаваннямі займацца. Мы шукаем мёд тут, у гэтай мясцовасці. Крыт.
О, 8 мёд. Цудоўна. Давайте-ка, вулей. Нам патрэбна 5, і тут якраз таки 5 і будзе. Але мы шмат часу, мы тут ходзім па гэтай мясцовасці, мы па сутнасці дзень збіраць будзем. Цудоўна. Гэтага хопіць нам на квест, пайшлі назад. Ідзем далей у горад. Тут мы хутенько дойдем. Пустите, коля ласка, меня в город, тут гроши нам придется заплатить, холера. Принес я тебе твой мед. Прямай. Судовно. Так. Я заплатил нам мед. Один я не памятаю, заплатил нам гроши за мед. Я вось думаю, гэта трошки подвысило ўзровень мясцовасці. Я не памятаю, навошта я гэта рабіў. Па сутнасці зараbić гроши, хутчэй за ўсё. Давайте-ка, раз такая справа, давайте-ка комплиментика ёй подкинем. Дзякуй вялікі. Можешь, калі ласка, нам даць магчымасць адпачыць. О, адпачынак тут магчымы толькі у канюшнях, на жаль. Го за кракадоном, я не ведаю, хто такі кракадоны, я шчыра баюся. Нагадваю, тут одно, у вас одно жыццё. Вы, калі памрэце, то вы памрэце. Давайте трошки Эля возьмем сабе трошки, таму што у нас стан нашага персонажа такі сабе, яму... Ёй патрэбна адпачываць, скажем так. І калі адпачываць, спаць толькі ў канюшнях і нічога не рабіць, то ваш стан вельмі лёгка пойдзе ўніз. Вось, вам патрэбна падтрымліваць сябе ў добрым стане. Дарэчы, у нас, я нагадваю, у нас дэбаф зараз вельмі дрэнны. У нас зараз дэбаф мінус 20 стаміны, то бок, ну, мы менш, ну, адпачнутыя будзем заўсёды. Пап'ем і напіліся. Цудоўна. Ну, гэта ненадоўга. Так, 10 адсоткасць. А што такое? А чаму well-being у мяне толькі паднізіўся? Ён жа павінен падвышацца з гэтым, не? Ну ладно. Голод. А что у нас с голодом, до речі? Где он? Я не памятаю, где голод поглядеть. А, мы вельмі голодные. Вось, цудоўна. Мы поели. Стан у нас все равно дрэнны. Давайте пойдем поспим. Яшчэ тут. Ну, конечно, их, на жаль, только... ну, такой сон будет. Вітаю, это. Не, гэта не стратежка, гэта у нас РПГ, даволі класічная. Наш персонаж, Усяслава Чарадзейка, нарадзілася ў гэтым сусвеце, які аўтаматычна згенераваны. У нас пахмелье. Так, у нас пахмелье. Яна нарадзілася ў гэтым сусвеце, і яна па крыху, як мы самі даследуем гэты сусвет, мы знаёмімся з персонажамі, і калі яна памрэ, то яна памрэ. І нам прыйдзецца гуляць за іншага персонажа, нарадзіцца яшчэ адзін чалавек, які пройдзе адукацыю ў акадэміі і, можа быць, стане архімагам. Вось. Але гісторыя, па сутнасці, гэта як бы, гуня так называецца, уздым архімага, Archmage Rises, і яна пра тое, як персонаж па тыпу ідзе па шлях да магутнасці, скажем так. Вось. Ну ладно, грошыкаў мы трошки падзарабілі, ну як мы ў плюс трошки выйшлі, але і адпачлі за гэта, і настрой сабе паднялі, так што я думаю, трошки, можа, і працягнем. Блин, добра было бы, конечно, сабе стан наш подвысить яшчэ. Давайте, можа быть. Яшчэ паразмаўляем, цудоўна, комплименты ёй накидываем. Яна наша знаёмая, адносіны у нас даволі неблагія. Так. Вяртанне Обрадзіна. Return of the Obradin. На яе адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Я вам тут знайшоў одну дэтэктыўную гульню ў цікавым стылі. Вельмі крутая, ужо не памятаю і на разгадкі на ўсіх як бы лакацыях у Обрадзіна, таму што некаторыя там супер пад канец складаныя нейкія, блин, там пасядзець падумаць яшчэ патрэбна. Вось, але крутая. Обрадзіна чмуральная. Так, як жа мне што у нас з голадом? Давайте яшчэ паядзім. Вось. Цудоўна. Мы наедзімся, то мы галадалі там, блин, дзень-два. Мы, дарэчы, даволі такі архімаг, каб вы разумелі, які магія як бы карыстаецца, але у нас і мы і гэтым самым мячом неблага б'емся. Мы такі рэйнджер хутчэй за ўсё зараз, чым архімаг нейкі. Трошки яшчэ Эля.
Усё. У нас настрой падвысіўся. Мы зараз прапіваем тое, што зарабілі. Рэальна, я вам кажу, мы проста гэтым і займаемся. Вось. Можа быць, зараз варта пайсці і што-небудзь зрабіць, пакуль у нас яшчэ... Мы проста абажрэмся, калі будзем столькі есці. Так хутка мы не падымем сабе настрою. Нарадзіцца ў свеце вельмі незвычайны Origin. Ну так. Не, насамрэч, Origin у нас даволі такі, як бы просты. Мы нарадзіліся ў простай вёсцы, у простых бацькоў, але вызначылася вельмі хутка ў дзяцінстве, вызначылася, што ў нас ёсць здольнасці да заклёнаў. А гэта ёсць недалёка не ў кожнага. Тут ёсць гільдыя магаў, якая, па сутнасці, прыглядвае канклав, які прыглядвае за адукацыяй. Вось. Бацькі нас адправілі мясцоваму чэлу, які можа, ну, як бы, хоць камусьці, хто штосьці можа нас навучыць, так? Там было 3 персанажы, якія маглі нас навучыць. Мы абіраем персанажа, і, па сутнасці, вы, як бы, тэкставым квестам праходзіце ўсё вашае дзяцінства і фармуеце адносіны ў акадэміі, у якую вас потым адпраўляюць бацькі. І тэкставым квестам вы, як бы, праходзіце, як бы, самый пачатак, як бы, гульні. Вы можете просто згенераваць персонажа, але гэта, па сутнасці, генерацыя персонажа. Вы пазнаёміцеся з рознымі людзьмі у акадэміі, і вы у любым выпадку знойдзеце сабе тых, хто вашы, з якім адносіны у вас будуць такія сабе. І вось мы сабе знайшлі осенныя адносіны. Я не памятаю, як адфільтраваць. Нашыя ворагі. У нас прям ворагаў няма. А чаму фільтры не працуюць? Цікава. У нас павінны абавязкова быць нашыя, як з кім мы як бы спаборнічаем. Гэта, па сутнасці, я зараз гуляю дапаўненне, у якім, ну, як это, на патчы, у якім дадалі, атрымліваецца, вашыя rivals, ну, спаборнікі, па сутнасці. Ты, хто канкурыруюць за месца крутога архімага. І яны, гэта людзі з акадэміі. Па сутнасці, 3-4 персанажы, якія таксама шукаюць нейкую, ну, сілы. І вы будзеце сябрамі з аднымі і будзеце, ну, менш сябрамі з іншымі. У лепшым выпадку вы будзеце нейтральны да ўсіх. Вось, вы можете іх сустрэць літаральна ў сусвеце, просто так, мім праходзячы. Дайце-ка момант. Чамусь раптоўна падзаклала нос, так абсалютна. Я ўжо скаржыўся на гэта, бывае такое. Быццам будзе дзесьці глыбока ўнутры, раптоўна закладвае. Ну, і гэта не тое, што як насморк. Так. Давайте яшчэ. Можа быць, у кагосьці тут ёсць праца. Яна кажа, што ў Сесілі Нот, капітана карабля, ён шукае кагосьці, каб наняць. Яе можна знайсці ў доках. Джуліана Бростер, гэта каваль. Зайсці да яе, яна там даволі часта. Ну, у гэтую самую, у кузню, карацей, зайсці. Івета Сювард. Дарэчы, мы ў партовым горадзе, таму такая штука. Так. Я зараз гляджу. Глядзіце, якая справа. Нагадваю, што сёння скончваецца галасаванне. Мы зараз гуляем гульню, якая павінна мы былі гуляць у папярэднюю пятніцу, але тады стрым не атрымаўся ўвогуле, таму мы гуляем толькі зараз у чацвер. Сёння скончыцца галасаванне, і вы зможаце пагуляць. Мы будзем гуляць заўтра у тое, што будзе сёння на першым месцы. Так што правілы як бы ніяк не змяніліся, просто як бы пятнічны стрым з папярэдняга тыдня перанёсся на сёння. Вось. Заўтра мы пакруцім рулетку і будзем вызначаць, во што мы будзем гуляць у чацвер. Я буду так хутчэй ўсё рабіць. Я ўсё ж такі перанясу пакуль часова, пакуль мы гуляем на PlayStation, актыўна ў Death Stranding. Я бы пакінуў, як бы гэта самае, стрым па рулетцы блізка да пятнічнага стрыма. Мне так будзе зручней зараз. Дык хтосьці падлумачыць за рэмейк Metal Gear? На жаль, я не магу падлумачыць, таму што я не гуляў у той арыгінальны Metal Gear. Рэмейк Metal Gear зроблены выключна Konami без удзелу Кадзімы аніяк. На пытанне, ці будзе Кадзіма гуляць у Metal Gear Delta, ён сказаў не. Вось прыкладна такі адказ быў. Так што не, ну тыпу, як бы, што я магу падлумачыць за яго, гэта тое, што яны рэмейкнулі па сутнасці гульню Кадзімы. Без удзела Кадзімы, абсалютна. Так.
Я думаю, яна назвала нам 5 чалавек. Тут ёсць брювер, я забыўся, той, калі варыць, карацей, рознае па тыпу, як мёд, напрыклад. А каштуе як новая. Ну, па сутнасці, гэта рэмейк, і я, па сутнасці, ну, як новая гульня, і чаму бы не. Я бы нават, можа быць, у яе бы і пагуляў. Таму што у старыя, я не ведаю, наколькі яна файна, я тут дачакаюся водгукаў і падумаю яшчэ наверх. Таму што я не знаёмы амаль серыі Metal Gear'аў, я пераглядаў некалькі разоў там тлумачэнне ўсяго лору, асабіста калі гуляў, я гуляў толькі одну частку Metal Gear'аў, гэта 5-ю. І я ведаю, што 5-я частка, ну, як бы, яна трошки асаблівая, яна не зусім звычайная, але калі вы гулялі, яна даволі, мне спадабалася шчыра. А штосьці спадабалася, штосьці не. Яна для мяне была вельмі дзіўная, фанаты, некаторых яны такія, блин, вау, якая шашмурэнная 5-я частка, а некаторыя такія, 5-я частка мэ, вось, і іншыя часткі лепей. І я не ведаю, тыпу, я толькі па дэстрэнінгу, па сутнасці, мог бы ацаніць працу Кадзімы, дзе толькі, ну, тыпу, Кадзіма дакладна працаваў, і магу сказаць, што, ну, дэстрэнінг мне падабаецца. 5-я мне падабаецца месцамі, але мне не падабаецца тое, што ты гульню ў пэўны момант пачынаеш перапраходзіць спачатку і робіш літаральна тое ж самае, што ты рабіў. Там літаральна, гэта не па тыпу я преувеличваю, вы літаральна пачынаеце гульню спачатку, выконваеце тыя ж самыя місіі, і за другое праходжанне гульні, трошки ускладнённае, там дадатковыя мадыфікатары дадаюцца, вы атрымліваеце сабе ўсяго некалькі дадатковых катсцэн. Вось. Ну вось, ты падлумачым, што Кадзіма да яго не мае дачынення. Ну, як бы... я не магу дакладна сказаць... Ну, я просто не был упэўнены, что конкретно хотел ты у тлумачэння. Так что, ну, короткая уводная такая. Гэта Metal Gear, ремейк Metal Gear без Кадзімы. Вось і ўсё, што вядома, скажем так. Цивилизация 5 атрымлівае 1000, я, по-моему, не сказал. Так. Кадзіма крыўдун. Ну, я думаю, что можа быць так. Яны з Канамі, наколькі, каб вы разумелі, вельмі закрытыя супольства, японскія кампаніі, увогуле, любая кампанія, гэта вельмі закрытае супольства, гэта па тыпу як сям'я, па сутнасці. І калі там нехта штосьці ад кагосьці сыходзіць, гэта трагедыя, асабіста калі вось вялікія такія, ну, персонажы як Кадзіма, сыход з японскай кампаніі гэта, ну, праблема. І я думаю, сыход Кадзімы гэта быў па тыпу як ад бацькоў адмовіцца. Ну, там, я кажу, гэта не перабольшванне. У Японіі рэальна такая халера ёсць. І там такія, думаю, сталы леталі, карацей, у гэты момант. Але ў гэты момант нават гэта наружу прасочвалася трохі. Вядома, Канамі нічога такога скандалаў ніякіх не пацверджвала, Кадзіма таксама нічога не пацверджваў. Але, кажу, ну, плёткі ёсць. Вось. Я думаю, з Канамі яны разышліся, наколькі я ведаю, яны яшчэ, Канамі нават яму трошкі нешта трохі грошай павінны нават былі. Не вельмі сур'ёзныя сумы, але там, карацей, яны зусім не мякка разышліся. Так, Рэлев, калі зараз перанесці балы з Broken Age, там Каап перамагае. У цябе з ім як? Атрымаецца пагуляць? Калі пераможа Каап, то перамагае аўтаматычна гульня за Каапам, таму што на Каап патрэбна падтрымку. Ну, яго патрэбна рыхтаваць, і разбірацца тэхнічная частка, як было з Unreal Tournament, таму што для таго, каб падняць сервак Unreal Tournament, прыйшлося ісці у супольства Old Unreal і яшчэ знайсці чалавека, у якога будзе дазваляць сервак, як бы падняць гэта ўсё. Я перабраў там 4-5 чалавек, у каго можна падняць сервак, таму што ў мяне не працавала. Вось. Са старымі гульнямі ёсць нюансы. Можа быць, першы Half-Life лепей падтрымліваецца, чым Unreal Tournament, але вось магчыма. Можа быць. Я не магу сказаць дакладна. Карацей, я буду гэтым займацца тады на выходных, калі яна пераможа. І дакладна не буду гуляць у пятніцу, у гэту ж пятніцу. То бок, ну, аўтаматычна проста перамагае гульня за ёй. Так, пераносі на Divinity Original Sin 2. Так. Я гуляў папярэдні чацвер у першай МКС, мне спадабалася. Ага. Дарэчы, калі што, завітвайце да Міхася. Ён даволі часта ў розныя PlayStation-овскія гульні гуляе, і, дарэчы, вось якраз такі гэта самае. Усе Metal Gear, яны, па сутнасці, выходзілі на PlayStation. Чацвёрты, напрыклад, не выйшаў нідзе, акрамя як на PlayStation. На жаль. Мне цікавей за ўсё, насамрэч, чацвёрты Metal Gear. Шмат дэталяў. Так, па сутнасці, усе гульні Кадзімы маюць вялікую колькасць дэталяў. Гэта вельмі кайфова. Нават вельмі старыя.
Уявіть собі гульню, яка зроблена там, по сутності, на другой PlayStation, і там ёсць, можна расстраляць кубачак са льдом, ну, по типу, кубачак вода са льдом. І калі вы расстрэліце яго, лёд упадзе, і лёд будзе таяць пэўны час. Гэта гульня другога, другой PlayStation. А яны не запрасілі яго, каб усе грошыкі сабе залуталі? У сэнсе? Не, яны ж там разышліся і ўсё. Пакуль праграмнік чула, што не вельмі з аптымізацыяй. Ну, паглядзім. Так я так зразумела, гэта хутчэй рэмастер. Гэта поўнасцю рэмастер. Гэта літаральна проста рэмастер. Гэта не... Яно трошкі некаторыя рэчы замяняе, але незначна. Калі дазмаць, што ён у стыме працуе. Круто, круто. Але ў любым выпадку трэба сабраць людзей, а сабраць людзей за адзін вечар, ну, я думаю, я так толком нікога не збяру. І з тытраў яго не выразалі. Калі б яны выразалі Кадзіму з тытраў гульні, якая, па сутнасці, рэмейк яго жа гульні, гэта проста лухта, таму што, па сутнасці, самае, для чаго людзі гуляюць, гэта не толькі геймплей, а гісторыю, кат-сцэны, персонажаў. І калі, па сутнасці, за гэта ўсё адказвае на 80% адзін чалавек, то выразаць яго з цітраў, гэта я не ведаю. Гэта вельмі жорстка. Metal Gear не дадалі ў прэміум, разумею, так. Мне спадабалася, што аднаго боса можна забіць проста пачакаўшы. Так, гэта ёсць такі. Там, не, вельмі арыгінальных падыходаў шмат. Працягне верш, трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем. А што такое? Вітаю, Віталь Каваль. А што... чаму? Гэта вельмі дзіўна. Я верш, калі што, я толькі ведаю толькі два радкі з гэтага верша. Я не ведаю нават. Я не памятаю, што там далей. Так, давайте-ка далей трошки. У яе працы няма ніякай. Давайте пойдем пошукаем працу ў горадзе яшчэ, у партовым гэтым. Так, а где человек? Коваль. Давайте до Коваля пойдем. Где Коваль? Слева можно поглядеть. И она сказала пойти до Коваля. А где Коваль? А, тут навод праца адзначена. Угу. Ну давайте вы сюда. Вітаю. Як твой дзень праходзіць? Лепей, чым я заслуговую. Які ты дэпрэсіўны чел. Компліментик табе. Нормально, прайшло. На бэтчіс адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Каваль у Кутной гары. Зразумеў, не туды. Цікава, колькі беларусаў ведае Барадуліна. Я па вершах, вы бачыце, я па вершах не тое, каб мне ніколі не падабаліся вершы. Не тое, каб зусім не падабаліся. Мне падабаюцца вельмі рэдка яны. Вось. Я з павагай стаўлюся да тых самых аўтараў, але, ну, не трохі не маё. Маё гульні, насамрэч. Вось гэта маё. Трохі кіно, трохі кнігі, в асноўным фэнтэзі нейкае. Вось, альбо фантастыка, вось такое маё. Але вершы, ну, окей, як бы, але нейтральна даволі, я стаўлюся. Это не тое, каб я там пазітыўна альбо негатыўна ставлюся. Просто, ну, я такі, окей, круто, вершы. Для кагосьці, я разумею, гэта вельмі важна, і, ну, у мяне шмат сяброў, якія цытуюць вершы, добра іх ведаюць, ну, літаральна памятаюць шмат вершаў, могуць цытаваць іх доўга. А я, як бы, я ў гэтыя моманты трошкі сябе неёмка адчуваю, таму што я такі, ну, окей. Я не магу, мне няма чаго дадаць тут. Ось. Тады можна перапісаць балы, зняць 5К, перанесці на King's Quest, і 2500 яшчэ на што там качка галасавала.
Might and Magic 9, а то неправильно, што ён адзін ратаваў чужыя гульні за кошт сваёй. Добра, давайте з баламі тады зараз разбяромся. Таму што ў нас 10 гадзіна і можа 20 хвілін да канца галасавання, і калі рабіць, то можа зараз. Просто мяне ўвесь час у шорцах трапляюцца кадры з яго ухваленнямі Кадзімы. Кадзіма геній, я Кадзіма мог да таго дадумацца, не магу паверыць, што Кадзіма такое ўставіў у гульню, не магу паверыць, што Кадзіма такое пакінуў у гульне, Кадзіма, толькі адзін пост угадаў, што Канамі зрабіла гульню без яго, і той узгадвае Кадзіму ў кантэксце, што якія Канамі малайцы, што захавалі дух Кадзімы ў гульне. А чаму рэальна? Не, ну гэта херня, ну, як бы, ну, глядзіце, як бы, я лічу Кадзіму, ну, меркаванне чалавека, які не той, каб фанат, але, я не той, каб фанат, але нешта чапляе, так? Я хутчэй пазітыўна стаўлюся да гулін Кадзімы, чым негатыўна, то бок я скажу так, ну, тыпу, просто аматар, вось, такое скажем. І я лічу, што ну, воблік такі вакол Кадзімы, ён перабольшаны. Ну, я думаю, што шмат хто разумее гэта. Кадзіма геній, гэта, па-мойму, мем, просто які разносіцца просто так. Вось, ён сканцэнтраваны на мелкіх дэталях, аўтар гулін з сваімі пасыламі і вельмі відавочнымі часта з пасылкамі на іншае. Але колькасць пасылак такая, што вы стоміцеся ўжо лавіць спасылкі, і вы ў пэўны момант проста перастанеце іх заўважаць. Ось. Ці глыбока ён робіць гульні? На мой погляд, так і не. У японцаў ёсць невялічкая праблема. Ну, скажем так, увогуле, я нават думаю, ведаю, за чаго такая штука, але японцы часта свае гульні робяць так, каб усё патлумачыць. Вось усё патлумачыць. І некалькі разоў паўтарыць літаральна адну і тую ж думку. І таму для мяне гэта ўжо ў пэўны момант не адчуваецца як глыбокая думка, таму што мне яе 10 разоў ўжо распавялі, так? Я разумею, чаму так, і я здагадваюся, чаму так. Не так даўно, ну, і мне было некалькі хваляў у жыцці, калі я жадаў трошкі павучыць японскую мову, так? Зараз я, можа, самы глыбока забраўся ў гэта, але ўсё роўна мой узровень японскай па тыпу нават на ўзровень 3гадовага дзіцёнка не цягне, так? Ну, вось. І я скажу, што па выглядзе, тое, як проста пабудавана мова, вам час ад часу лепей паўтарыць некалькі рэчаў, некалькі разоў, каб дакладна было зразумела. Таму што зразумець можна па-рознаму. У японскай мовы няма ні будучага часу, ні мінулага часу, няма гэтых самых, ну, нейкіх па тыпу канчаткаў, напрыклад, ніякіх абсалютна. Выкідваюцца часта словы і вялікай колькасці. То бок тое, што мы бы дадалі яшчэ некалькі словаў, яны выкідваюць нахрен гэтыя словы. Па тыпу я пайду дадому, множнага ліка, напрыклад, няма. Ну, па тыпу, няма ні адзіночнага і множнага ліку. Такія штукі адсутнічаюць у японскай мове. Таму для японцаў нармальна паўтарыць адну штуку некалькі разоў рознымі словамі. Не одно і тое ж, а па тыпу просто рознымі словамі, каб данесці думку, каб думка была зразумела. Вось, і я думаю, за гэтага геймдэв так і пабудавана. Я думаю, гэта просто культурны адбітак такі. Вось. Блин, я пропусціў, пакуль расказваў гэтую думку, я пропусціў шмат. Шмат хат у твоім горадзе, але ніводнай сцежкі паміж імі, зноў сімулятор горадабудаўніка. Не, гэта не яно. Вітаю, Смок. Бардулін склаў вушацкі кнігазбор. Там можна цікавага для перакладу ўзяць. Окей, добра. Гэта намек, так, зразумеў. Было б цікава зрабіць стрым беларускай літаратуры. Я думаю, гэта не зусім да мяне. Мне было бы не вельмі, можа, цікава, але ж у нас хапае тых, хто літаральна цытуе просто за пункты, цытуе не вершы. Альбо можа на гэту тэму размаўляць. Просто я буду размаўляць як чалавек, які не разбіраецца, і, ну, як бы, хутчэй не да мяне, як бы. Як бы, не думаю, што... Не, калі вам супер цікава канкрэтна маё меркаванне, то, ну, мне придется, скажем так, мне придется подрыхтоваться нормально так, потому что я не буду ведать, про что я кажу увогуле. Ось, Кадзіма мох, ну, можа быць, у Дастранізу першым шмат моха, можа, гэта ўсё Кадзіма.
Есть подкасты. Ну, я думаю, так. Лепей ісці да тых, хто лепей разбіраецца. Гадзіма лепшы, прынамсі, сям'і Медзічы. А ё-маё. Яны з Канамі не надта добра разышліся. Канамі паступіла па-мудацку, Кадзіма зладзіў перформанс з 5. Так не, пачакай, 5 быў да разыхода. 5 выйшаў раней, а потым пачаліся скандалы. У сэнсе, што па тыпу парадак дзеянняў, што з Канамі там пачаліся канфлікты, потым ён выпусціў 5, каб зацізеріць Silent Hill, а потым, карацей, яны канчаткова разышліся, так? Пра гэта гаворка. Кадзіма незвычайны для нас. Мне складана Death Stranding параўнаць з нечым, што я гулял раней. Ёсць такое. Ён нават і для японскага геймдэва не самы звычайны, так што ён робіць незвычайна. Так, гэта праўда, гэта праўда. Мне толькі для адно пытанне. Ці быў Катлін стрым, куды знік анекдот? Анекдот, падаецца, ўсё яшчэ ў спісе, хаця я хацеў яго прыбраць. Не, анекдот я перанёс на нешта яшчэ, а катлетны стрым быў, так, ён у запісу ёсць на ютубе, можна паглядзець. Гэта да Лепуса. Вось, я забыўся, хто пра вершы. Мне падаецца, да Лепуса лепей за ўсё. Бачыш анекдот. Мы планавалі з анекдота зняць. Давайте зараз была гаворка. Пурбай. Перапісаць балы, зняць 5К, перанесці на King's Quest. Так, давай я прагляджу стан наш. Я выбачаюся, што не гуляю гульню. Дарэчы, ну, Archmage Rises ўсё роўна вельмі клёвая гульня, просто мы тут шмат размаўляем, таму я амаль не гуляю у выніку. Вось, як вы бачыце, я не ў катэгорыі Archmage Rises, таму што катэгорыя гэта ўжо адсутнічае на Твічы, з-за таго, што распрацоўка згарнулася, і там працуе зараз толькі той чалавек, які, скажам так, плаціў са сваёй кішэні распрацоўшчыкам, ну, то бок камандзе праграмістаў. Вось, ён зараз самастойна гэта падтрымлівае з жонкай, і працэс у іх ідзе павольна. Можа быць, у іх проста няма часу на тое, каб падтрымліваць усе соцсеткі, і, можа быць, проста яны забылі там дадаць сваю гульню па новай у Twitch. Можа, варта ім проста будзе напісаць. Я пашукаю, можа, у іх email, які нагадаю ім, што можете, ласка, дадаць туды. Так, я шукаю Broken Age. Я просто не жадаю Broken Age. У нас же у основном так, ты Пурбай закидывал, так? И ты не жадаешь завтра пропустить? Ну давай поглядим. 5000 мы закинем на King's Quest. Так. Угу. Broken Age. Так, 5000 туды отправляется. 5000 ушло на Broken Age, на King's Quest Broken Age, и 2500 яшчэ што-небудзь на качачку. РВД, калі ты зараз у чаце, ты маўчыш, калі што я тут... Ну, я, можа быць... Так, я не бачу нешта паведамленняў, можа РВД тут не паблізу. Так што, ну, калі РВД з'явіцца, можа быць, яму нешта закінем, пакуль на King's Quest закінута, яшчэ прымем нейкае рашэнне. А на Oxygen, гэта я перанашу пункты Пурбая, таму калі Пурбай жадае перанесці пункты, калі ласка, я думаю, што з гэтым таксама, ну, я, абнавіўся стрымер-бот, і ён не вельмі зручны мне стаў. Так, вось. Тона, ёсць. Обновил вам спис справа зверху. Якая ситуация у нас? У глядача РВД няма. Ну, може, нема, справді, зараз. Може, з'явиться потім. Що у нас увогуле у топі зараз тоді атрымлівається? Бо до конца голосування усього годинка. Давайте, може, розберемося. Так, у нас на першым месцы ўсё яшчэ Broken Age, на другім месцы Half-Life 1 Co-op і Divinity Original Sin 2 на трэцім месцы. Вось. Глядзіце, якая справа. Нават Broken Age, каб ён стаў ніжэй за... Ну, я ўжо казаў, што пераможа тады тая, якая знаходзіцца на другім месцы. То бок, ну, тут як бы такі як бы падыход. Я нават, мне просто шкада з Broken Age прям шумат здымаць. Давайте яшчэ што-небудзь подумаю. Трэба закінуць на цэлы 4 картачка з'явіцца. Гэта ж так працуе, зразумеў.
Давайте я одну штуку выправлю. Так. Угу. Так, ловлю вас. Пакуль картачкі няма пераносці яго балу на ЦУ4. Не, ну гэта ж несправядліва будзе да яго. У мяне такое адчуванне, напрыклад, было ад першага ведьмару, а трэцяга ўжо не. Так, я, можа, прапусціўся... Што незвычайнае, тыпу? Добра. Я перанесу... Ну, для качачкі я перанёс з Broken Age зараз на... Як же ж ён? King's Quest ужо перанёс. Зараз стало менш пунктаў, 43-100 на Broken Age, на Half-Life 1K 49500, на третьем месцы у нас Divinity Original Sin 35500 і на Broken Sword... яшчэ у нас одна позиція ёсць. 33600 на Broken Sword 1 і 39500 у Blade of Darkness. Що стваральнікі ў захапленні ад гульні. Ага. Не, я думаю... Не ведаю, трэці Ведьмар, ён, скажем так, я думаю, распрацоўшчыкам падабалася нельга зрабіць столькі мелкіх дэталяў і так прадумваць, сядзець, прапісваць квесты, як у трэцім Ведьмары, калі вам не падабаецца працэс, скажем так. Вось, ну, альбо у вас вельмі шмат часу і вам вельмі шмат плаціць. Ну, гэта як бы адно з двух. Вось, але першы Ведьмар быў незвычайны. Ён быў незвычайны, ён вылучаўся тым, што ён быў незвычайны. Незвычайны сеттинг, незвычайны геймплей, галіны размовы, ўсё было незвычайна, ўсё было па-новаму. Вось, і гэта было кайфова. Трэці Ведьмар больш стандартызаваны нейкі, калі вы разумееце, пра што я. Бойка, якая ўзята з Бэтмен Аркхэм, так, больш... Яно як бы у тую ж кропку, але больш на шырокую аўдыторыю, і таму яна не з'яўляецца прям надзвычайнай. Ну, незвычайнай. Яна надзвычайная, але з'яўляецца ў той же момант такой, як бы, стандартнай, што ли. Мо я не паспела далёка зайсці. Я скажу, мне трэці Ведьмар не спадабаўся, калі я пераключыўся пасля другога. Я такі, ну, блин, ну ладно, ну пагуляем. Вось, потом зацягнула. Ну, вось. Я одну за одной, я літаральна першую, другую, трэцюю праходзіў. Я трэцюю праходзіў, трэцяга Ведьмара праходзіў, калі ўжо хайп на яго пакрыху падуціх. То бок год прайшоў, я такі, няўжо ён такі добры, што людзі ўсё яшчэ год пра яго размаўляюць. Ну, ось, я ладно, такі, ладно, я прайду, я не прайшоў тады другую частку, таму што мне у другой частцы пачатак не спадабаўся. Я скокнуў, выніку прайшоў першую, прайшоў другую, потым прайшоў трэцюю, а амаль усё адно за адным. Kingdom Come Deliverance, зразумеў, ён небяспечны. Давайте працу ў яго возьмем. Ён жадае чорны пясок, які, па ідэе, павінен быць пад забаронай. Я не ведаю, дзе знайсці чорны пясок. Ну, добра. Яму патрэбна праз 2 месяца. А я, атрымліваецца, узяў гэты квест, ён залічыўся. А я не бачу. Каваль. Пачакайце-ка, ён быццам бы даў мне квест, але квеста не дадалося. Што за халера такая? Давайте тады яшчэ. Інфармацыю наконт Мабрэн. Тут есть два персонажа, які можна аддаць квест. Адзін у Эксбридж, Роджер. Я не памятаю, на жаль, змест квеста. Я памятаю, што там была... Я памятаю, што ад аднаго чалавека збегла, ну, як гэта, вучаніца. Яна збегла ад свайго майстра, і там нейкая праблема была. Мы можам проста сказаць, што мы адразу да майстра гэтага вярнуцца і сказаць яму, што мы ведаем пра яе, альбо пакапацца ў гэтым глыбей.
Я ўжо рабіў гэты квест калісьці, і магу сказаць, што насамрэч у яе былі нагоды сысці ад яго. Вось, таму што ён там нейкі тыран яшчэ той. Broken Age, Broken Sword, Broken Soul, хлусня. Трэба дадаваць слово Broken тым гулям, якія яго заслугоўваюць. Broken Cyberpunk 2077, Broken Assassin's Creed, Broken TES і гэтак далей. Ты пра... Ну, я зразумеў. У прынцыпе, лагічна. Але хто ж так будзе прадаваць? Тады з'явяцца яшчэ альтэрнатыўныя гульні па тыпу Broken і добра зроблены. Па тыпу добра зроблены з Elder Scrolls, добра зроблены Assassin's Creed. Не, дарэчы, тое, што ты пералічыў, гэта ж добрыя гульні. Тэхнічная частка ў іх можа быць не вельмі, але ўсё ж весела, ўсё добра. Мне ёсць сябар, які нездаволены Ведьмаром 3, бо ён чуў, што распрацоўшчыкі захапляліся готыкай, але ён там нічога ад готыкі не ўбачыў. Ну так гэта ж праблема чаканняў. Мне кажуць, твае чаканні, твае праблемы. На Dreamfall The Longest Journey адпраўляецца 10 000. Дзякуй вялікі, мегапазерскі. Так, давайте мы пойдем яшчэ да кагосьці возьмем квест. Тут на... Блин, кажа, што ёсць праца. А чаму мне паказваюць, што тут ёсць праца ў яго, але праца ніякай няма. Давайте да караблей пойдем у докі. Летисія Джесті, майстар порту. Так, яна можа адправіць нас у горад Ксінар, і можна наняць карабель увогуле, каб проста плаваць. Компліментик вам. І яшчэ паўплываем. У нас даволі высокая харызма, калі што у нас харызматычная уся слава. Так. А чаму? Дзе ўсе квесты падзеліся? Мне сказалі, што тут 3 працы там павінна быць. Можа быць ўжо наведвальнікаў. Так. Капітан карабля. Як дзе-нідзе? Ну, добра. Настрой трохі падымаем людям. А што у нас з готыкай? З готыкай? Готыка зараз знаходзіцца ў спісе ўсё яшчэ, калі я не памыляюся, зараз дайце-ка зазірну. Готыка павінна быць у спісе. Справа якая? Я думаю, паспрабаваць яшчэ адзін раунд зрабіць, гэта паспрабаваць готыку запусціць на віртуальнай машыне. Таму што ніяк па-іншаму у мяне яно зараз не запускаецца. Ну, як бы, на Windows 11 я ўжо паспрабаваў і зрабіў, што мог, і я здаўся. Ну, гэта не працуе проста ніяк. Ніякімі патчамі, нічым не лечыцца. Таму ёсць яшчэ другі раунд, дам ёй. Калі яна пераможа, то я паспрабую яшчэ зладзіць віртуалку сабе з ёй. У нас добрыя аўтобусы проста перыядычна самазагараюцца. Ну, так. Мы дачакаемся рэмейку, дык наколькі я бачыў, рэмейк даволі моцна адрозніваецца. Гэта, па сутнасці, розныя гульні. Вось. Гэта не тыпу, як рэмастэр, вось, таго ж самага Metal Gear 5-го. Гэта... Ой, 5-го, выбачаюся, Дельта, карацей, 3-го Metal Gear. Вось, значна адрозніваецца. Блин, мы тут уплывовыя, капец у нас, харызмы хапае. Блин, я не ведаю. Мне сказалі, што праца ёсць, а працы ніякай няма. Ведаеш, што тут яшчэ можа працу даць? Мэр ёсць, і Вета Шип... Так, яна на рынок пайшла. Блин, яны проста персонажы яшчэ перасоўваюць. Блин, і ўсё ж зачынілася ўжо. Ладно, ідзем спаць, таму што... Не дачакаешся тут. Рамейк готікі ўжо існуе, Райзен завецца. Дарэчы, у Райзен не гуляў. Нават не ведаю пра... Ну, я як бы бачу назву, але мне нічога не кажа гэта. Так. Давайте яшчэ паядзім. Мы тут даволі шмат грошай на ежу толькі аддалі, але гэта важна для нашага, ну, самаадчування. І алкаголем трошкі зап'ем. На жаль, гэтая карчма не тое, каб моцная, крутая. Адпачынак тут доўга, я насамрэч сябе задзяўбуся падтрымліваць. Можа быць, трэба ў іншы горад, які пайсці лепей, у лепшым стане. Падарожнічаць. Тебе ёсць праца, можа? У яе праца можа быць? Так у яе няма ніякай працы. У цэнтры, гарадскім цэнтры, у мэра. Ёсць нейкая праца? Агнес Фоллет.
Паглядзі толькі на гэтае месца. Як тут магу увесці справы горада? Як я ўвогуле павінна здзівіць караля, калі ён прыйдзе сюды? Ну, калі можа ён наведае нас. Калі бы ты тут знайшоў бы мне мрамора, мы маглі цэнтр палепшыць, ну, каб ён выглядаў лепей. І мне патрэбна гэта максімум праз 2 месяца. Я магу зрабіць гэта, я нават ведаю дзе. Давайте пойдзем зараз дабудзем ёй мрамор гэты. Я нават бачыў яго. І вось тут, по-моему, так? Дарэчы, нататку можна прыбраць сваю. Нататка вось сюды. Тут ёсць мёд. Ёсць. Дадалі. Яшчэ руіны. Чорны пясок. Гэта камень. О, мрамор. Вось тут. 5 кавалкаў ёй патрэбна, так? Тут будзе толькі 3. Ну, давайте хоць што забяром. Будзем здабываць. Пройдзе час. На які рынак яна ноччу пайшла? Справа ў тым, што пакуль ты выходзіш, калі ты хоць штосьці робіш, час ідзе. У выніку яна як бы пайшла на рынок у той момант, калі ўжо быў вечар, яна паспела на рынок пайсці, а я за ёй не паспеў, рынок ужо закрыўся. Ось такая вось праблема. Так, пясок чорны. Давайте чорны пясок это здабудзем. Там нехто ўзгадываў, што яму патрэбны чорны пясок. Яго мы збяром просто таму што. Тут яго няма ўжо, скончыўся. Блін, не тое. Вось тут трошки ёсць. Збяром яго. Тут у нас ёсць што-небудзь? Тут камень. Камень нам не патрэбны. І ўсё. Давайте аглядаць тэрыторыю яшчэ. Тут не халеры няма ўвогуле. Даследуем тады, будзем шукаць мрамор гэты. Не тое. Мармур не змарнаваць. Паспрабую. Я выбачаюся. У мяне праблема, так. Я неправильно кажу. Так, это сляды. Это не тое. А можна ў лазню схадзіць? На жаль, не ў гэтым горадзе. О, пачакайце-ка. Руіны са слядамі павукоў. Окей. У руіны мы савацца не будзем, ёсць высокая верагоднасць, што я там нахрен скончуся. Што тут такія тут? Опа. Набліжаюцца гобліны. Вы бачыце, як гэта сама з халма, з пагорка спускаюцца гобліны. Вы расслабляеце свае мускулы, разлічваючы, што гэта будзе простая бойка. Ёсць 3 варыянты: біцца, збегчы альбо пракрасціся. Гобліны павінны быць простымі для нас. Мы трошки стомленыя, але давайте пазмагаемся. Ладно ўжо. Так, гэта не вельмі, наколькі памятаю, моцныя ворагі, я яшчэ бойку згадаю тады. Глядзіце, якая бойка. Гэта, па сутнасці, поле. 4 на 12 клетак. Я зараз, можа быць, пакажу, яны пакажуцца вам. Ну, вы бачыце, так? А чаму яно, дарэчы, заўсёды не паказвае? Раней, падаецца, паказвала заўсёды. Раз, два, 3. 15, карацей. Так, 3 рады, па 5 клетак, у выніку 15 клетак. Ворагі могуць знаходзіцца ў розных клетках, могуць перасоўвацца ўперад-назад і, ну, карацей, поўнасцю займаць гэтую тэрыторыю. Розныя заклёны маюць розныя ўзаемадзеянні паміж сабой. Я магу выклікаць розныя эфекты. Пры гэтым я выкарыстоўваю усяго некалькі простых ресурсаў. Так. Можна адмяніць, калі ласка, заклён. Вось. У мяне ёсць усяго 2 ресурсы. Адзін з іх агульная мая магічная сіла і пункт дзеяння, які я магу выкарыстаць за ход. Вось. Пункт дзеяння можна накапліваць, падобна як у Divinity Original Sin. Вось, то бок, калі вы не выкарысталі штосьці, яно перанесецца на наступны ход. Але магічная энергія таксама вяртаецца. Просто вам патрэбна зрабіць не магічнае дзеянне. Ну, як бы, скарыстаць яе менш, яно таксама накапліваецца. Чакай, не, нормально ўсё. Cloudburst. Бачыце, вось гэтая штука, яна накладывае эфект на ўсіх, хто там знаходзіцца, по-моему, так? Наносіць пашкоджанне на 15 пашкоджанне на цель і накладывае... ёсць верагоднасць, што я накладу вады на гэтых самых, на гобліна, ну, вакол гэтай клеткі, так? Вось, і я так магу падвышаць сваю сілу. Плюс аркана дазваляе узмацніць увогуле эфект любога
не арканага эфекта. Там мы пачнем з Аркейн Болт. Ёсць. Так. І наступнае просто будзе маланка, так? Ёсць. Неблага. У меня пункты дзеяння скончыліся, яны ходзяць зараз. Яны рыхтуюцца да атакі. У іх зброя. Ну, у нас таксама ёсць. На жаль, на яшчэ адзін заклён, ну, заклёном будзе паскладаней. Атрымаецца мне прерваць яго? Не атрымаецца. У нас ёсць броня, якая абараняе нас ад пашкоджання нашага здароўя. Здароўе скончыцца, мы памёрлі. Нагадваю, што здароўе таксама трэба лячыць, і лячыць яго складана. Гэта не вам не зеле лячэнне выпіць, гэта літаральна адпачываць тыднямі у карчмах і лячыцца. Вось, так што ў ідэале мы не жадаем, каб нам нават броню выбівалі. Давайте, я не памятаю, як ход скончыць. Вось, пропусціць ход. Атака раз. Нам пашкодзілі, зламалі... Ох, блин, нам накідалі. Нам зламалі руку, нам зламалі гэтую самую рыб, як жа ж яна. Ну, карацей, выбачце малюнак, так, мне слово забылася. Нахрен. Мы-то пераможам, але мы з такімі паламанамі можна сабе інфекцыю атрымаць. Патрэбна будзе вылечыцца. У нас будзе тыдзень на то, каб гэта палячыць. Менш пунктаў дзеяння і менш горш сабе адчуваем. Гобліны слабыя ворагі. Ну, я вось думаў, што буду слабыя, але неяк не так атрымалася, як хацелася. До речі, зараз можна масовими заклонами користатися. Блін, яны разышліся. Холера. Я могу... 30%. Блин. Не отрымается. Ладно, давайте так. -1. По-другому ось так. І ось гэта малоночка. Блін, ён зараз пойдзе здароўе нам. Накладваем спачатку гэты статус, потым пакрываем іх яго вадою і зараз зверху яшчэ і маланку. Цудоўна. Ёсць. Не хапае больш. Ён падрыхтоўваецца для моцнай атакі, але мы хутчэй за ўсё яго пераможам за гэта просто дзеянне. Ёсць. А потом набыць пратэз. Вось, дарэчы, наконт пратэзаў не ўпэўнены. Мне падаецца, такой пакуль функцыі няма, і шчыра, я думаю, гэта будзе вельмі нізка ў прыярытэце зараз. Ну, у распрацоўцы. Магія арканы падвысіл да ранга 2 за таго, што я лепей карыстаюся, мне дадаўся яшчэ пасіўны эфект. Я больш атрымліваю досведа за тое, што я карыстаюся. Так, але мы тут не для гэтага. Праблема ў тым, што мне патрэбна зараз лячыцца. І для лячэння мне з сабой піва трошкі ёсць. Ёсць зелля. Так. А што за зелля і не кажа, што яно робіць? Гэта толькі крывацячэнне можа спыніць. Я просто не жадаю сабе інфекцыю атрымаць. Блін, а хто мяне можа палячыць ад гэтага? Просто лекара, я не ўпэўнены, што ў гэтым горадзе нават лекар ёсць. Каб вы разумелі. Мяне зараз могуць, просто я памру ад гэтых траўм. Давайте лячэнне прыярытэтней. Жыццё важней. Мрамор нахрен. Ён нашых жыцця не варта. Да нас кобальды, кракадоны, выбачаюся, гэта кракадоны нейкія. Бегчы. Збеглі. Цудоўна. Зламанай рукою і гэтым самым. Оп. Бяжым ад іх. Так, дайдзем да гэтага горада. Іншы горад гэта маленькі горад. Там кладбішча гэта не тое, што мне патрэбна. Алхімік там ёсць. Я не бачу... Мне падаецца, розніца ў іх паміж гарадамі даволі моцная.
Прынцып прыкладна аднолькавыя шчыра. Насельніцтва 4000, тут 1800. Давайте, можа, дапамога іх хутчэй будзе ў больш крупным горадзе, у партовым. Дачакацца ў заходу сонца, каб зайсці. Давайте дачакаемся. Пройдем праз браму. Лекар. О, я лекара не заўважыў. Калі ласка, можете мне дапамагчы? Здароўе. Траўмы. 200 залатых. Не халера выйдут, дарагія. Вось гэта. 1 тыдзень мы пройдем там. Давайте. Магчыма вылечыць нам траўмы. Прайшоў час. На контрайвал, вось гэта, ёсць наши канкурэнты, але я так паглядзеў, мне ў спісе, у прынцыпе, у нас адносіны даволі добрыя. Сара Паддзі, Каміла Ноут, Роберт Такпінг. Гэта тыя, з кім мы навучаліся у нашай акадэміі. Мы больш знакаміты, мы зараз уже шмат даволі зрабілі, але яны таксама працуюць над тым, каб стаць архімагамі. Мы ўсе як бы канкурэнты адзін аднаму. Так, траўмы мы вылечылі. Але, ну, гэта, канечне, жорстка. Нам накидали так. Нам трэба адпачыць. Мы тут тыдзень просто за гэтага адлёжваліся. Паспім. Пачуццё, што партрэты людзей і ворагаў розныя людзі малявалі. Гэтага адчування ўвогуле па ўсёй гульне, арты вельмі розныя. Некаторыя больш прапрацаваны. Тыя арты, якія былі раней зроблены, яны менш прапрацаваныя. Гульня вельмі скочыць у стылях. Я не ўпэўнены, што ну, дзесьці месцамі падаецца, што шыішка малявала, але шмат якіх, ну, не шыі, мне падаецца, ніяк. Ну, тыпу горад, камон. Як бы гэтыя малюначкі, паўтараючыся, тут бачна, што гэта проста як заглушка. Нагадваю, гульня ў ранняй распрацоўцы, і яна тут, ну, у ёй хутчэй за ўсё, на ўсё сваё існаванне проста і застанецца, гледзячы на то, як ідзе справа ў яе. Пры гэтым, я лічу яе крутой. Ну, мне цікавіла заўсёды... Чаму яна для мяне крутая? Давайте в гэты момант хацеў сказаць яшчэ ў самым пачатку. Яна для мяне крутая, таму што я зацікаўлены у аўтаматычнай генерацыі гісторый. Скажем так, каб у вас па тыпу атрымлівалася гісторыя, якая як бы згенераваная, але ў той жа момант свая. І ёсць гульні тыпу Rimworld, якія добра, файна генеруюць такія гісторыі, якія атрымліваюцца. Вось, і хапае такіх, ёсць, напрыклад, Dwarf Fortress, якая таксама робіць, але гэта калоніі, так? Калі вам хочацца прыгоды канкрэтна аднаго персонажа, напрыклад, той же самы, па тыпу, Adventure Mode у таго ж Dwarf Fortress, у прынцыпе, нешта такое дае. Ёсць некалькі яшчэ крутых гулін, дарэчы, мы дабраліся, у нас быў стрым адной дэмкі, забыўся, на жаль, назву, дайце-ка я... Нешта там Moon. Давайте-ка я кутенька ў свой з тым залезу. Moonrise, по-моему. Moonring. Вось. Гульня называется Moonring. Яна даволі файная, таксама з аўтаматычнай генерацыяй. Таксама з такім жа падходам, як Archmage Rises, але яна пра Dark Fantasy і стыль у яе больш як пад гульню пад DOS. Тыпа такога. Ну, насамрэч, не халера, яна ў DOS такой прыгожай бы не была, але вы разумееце, пра што. Яна спрабуе так выглядаць. Вось. Пры гэтым, гэтая канкрэтна Archmage Rises, яна трапляе ў такое стандартнае настольнае фэнтэзі з сваёй гісторыяй. Вось што. Не той Moon, Смок, не той Moon. На Divinity Original Sin 2 отправляется 500. Дякую, велике. І яшчэ 500. Дякую, велике. Так. У нас мы квест по мармуру, вы бачите. Мрамор. Подумався, мурмур, коротей, буде. По мармуру у нас квест все еще не выканан. Давайте, может, блин, я не подумал. Я только гроши губляю таким чином. Зайдем еще раз. Кто-нибудь у городе, распавядите мне, калі ласка, про мармур. О, у вас тебе есть праца для меня? Каваль можа падвысіць свой узровень. Гэта будзе якасць по тыпу вышэй. І яшчэ 500 отправляецца на 9. Яшчэ 1000 отправляецца на Divinity Original Sin 2 цалкам.
У нас ситуація так. Broken Age ўсё яшчэ на першым месцы, на другім месцы Half-Life 1 Cup, на трэцім месцы Divinity Original Sin 37500. Для того, каб Divinity Original Sin перамагла, патрэбна трошкі больш за 6000, і у нас на гэта ёсць 50 хвілін, 40 хвілінаў. А якая ў яго праца, дарэчы? Я чуў чуткі пра шкілетаў. Нічога дакладнага, проста падорожнікі праходзілі праз горад. Не ждаў бы ты забіць некалькі для мяне, можа быць 3. Давай-ка зробім гэта. А чаму шкілеты? Так. Добра. Паспытайся Кстона на гэтым самым. Грэйв'ярд, як жа, на кладбішчы. Ён звычайна ведае, што хто ад чаго помер. Калі 10 шкілеты і наводзіць без парадкі, ён будзе ведаць дзе. А чаму шкілеты? Я жадаю даведацца пра іх зброю. Шмат гадоў я марыў о тым, каб атрымаць адну з гэтых старажытных клінкоў і апрацаваць метады ўжо забытых кавалёў, якія зрабілі іх ужо даўно. Асабістасці у крывавай росцы Groove. Especially the Blunt Groove. Гэта па тыпу тэхніка. Blunt Groove. Гэта хутчэй за ўсё па тыпу крывавае нейкае кавальства. Вось, я ніколі яно мне гравіроўка, скажем так. Я прыдумаў зараз гэта. Вось. Я не ведаю, што такое грув. Мне падавалася, што гэта росша лясная, але ну ладно. Апошняе, нікому не кажа, што мы гэта зрабілі. Асабіста Джону, гэтаму самому кавалю. Бронніку, карацей. І мне падаецца, што ён зробіць усё магчымае, каб нас спыніць. Ну ладно. Так, тады мармур нам усё яшчэ патрэбны, правильно? Траўму мы палячылі, грошай у нас менш, чым было. Блин, я тупы. Я яшчэ 5 залатых згубіў, просто з-за таго, што я прыйшоў за ўсім іншым. Каваль, скажы-ка мне наконт мармура. Дзе яго могу знайсці? 7 міль на поўдзень. Добра, дзякую вялікі. Хутчэй за ўсё ў гэтай лакацыі, так. Ідзем туды. Пачнем тут шукаць. Так, тут сляды. Даследуем. Ну, гэта не тое, гэта часнок. 7 ён сказаў, так? Раз, два, три, 4, 5, 6. Нахлусіў, што ли? Дрэва ёсць. Часнок ёсць. Мармура няма. Так. Да не, а дзе? Я уже сказал на поўдзень, так? Может быть, вось тут дзесьці? На гэтых локациях. Металл тут есть, але гэта не мармур. Не гэта мне патрэбна. Мы уже стаміліся, давайте лагер разобьем. Поспим. Так, гэта аглядаем. Працягваем аглядаць далей тэрыторыю. О, знайшоў. Вось ён, мармур. Збіраем увесь, халера з ім, што больш часу займе. Трэба вяртацца ў горад. Сустрэча. Кракадоны. Гэта павінна быць лёгка. Ну, лёгка, давайте. Кракадоны ды кракадоны, правильно? Где яны ж лёгкія, правильно? Там так і напісана было, яны лёгкія. Broken Age аднойчы гуляць спрабаваў. Быццам когось там з лукасарца зубы паўбівалі. Трохі раздзірае гульню, бо яна хоча і ў сур'ёзны сюжэт, і ў жарты ў стылі мінулых гульняў Рона Гілберта. Адно з адным неяк не спрацавала. Ну, я не магу меркаванне свайго выказаць, бо я просто не ведаю яе.
Я літаральна просто не ведаю. Так, а чым яны адрозніваюцца? Хто тут такія? Мне патрэбны заклён, каб мы інфармацыю аб іх сабралі, а ў мяне такога заклёну няма. Давайте тады такую камбінацыю. Кідаем гэты заклён. Ён аслабляе для любых магічных эфектаў. Далей пакрываем вадою. Ён таксама наносіць пашкоджанні і быў узмоцнены папярэднім. На наступным хаду мы... Што ён робіць? Ага. У яго дадатковуецца пакрыхоў. Мы паляцелі? Мы паляцелі. Вітаю ўсіх. Я вярнуўся. Так. Ёсць. Відэа ёсць. Мы ёсць. Усё цудоўна, усё на месцы. Электрычнасцю вырубілася. Нечакана вельмі. Гэта вельмі рэдка адбываецца. Ну, я магу згадаць за 3 гады, можа, 2 разы, калі атрубалася электрычнасць. А я сяджу дома. Ну, як бы я вельмі часта сяджу дома і магу сказаць, што у мяне ў Мінску такое часцей бывало. У Мінску, калі пачаў працаваць з дому, вызначылася, што ў Мінску адключаюць электрычнасць даволі часта, я вам скажу. У сярэдзіне дня, звычайна, дарэчы. Вось. Вельмі нечакана, і гэта, ну, по тыпу 19-20 года такое. Так, гульню загружаемся. Чат, вы бачыце, я пакуль пачаў перападключацца і пайшоў там аўтамат зноў запусціў, то я прапусціў чатку трохі. Трошкі мы пачалі забастоўку і перасталі круціць колу на польскіх электрастанцыях. Ну, нешта так, вельмі кароткая забастоўка атрымалася. Так. Цудоўна. Ёсць. Чат, вы са мною, так? Я... Усё ў парадку. Так, у мяне частка яшчэ прылад не запушчана. Дайце-ка момант. Дайце-ка момант. Дзе мой? Мне просто, ну, некалькі прылад яшчэ запускаць патрэбна, і я не ўсё запусціў. Спадзяюся, бачыў пераможца, дык пераможца яшчэ рана. Вы чаго? Да пераможца яшчэ 20 хвілін. Вам яшчэ трэба будзе пачакаць. Так, все, мы вярнуліся, я бачу, мы падключыліся, і я спадзяюся, мы так зараз прырвалася вельмі нечакана, вельмі непрыемна. Будзем працягваць далей Arkham Rises. Так, а я збіраўся, я трошкі забыўся, што я збіраўся. Я шукаў, давайте квест. Я шукаў мармур, так, але я яго ўжо знайшоў, так? Я яго не аддаў у гарадскі цэнтр. А, мяне гульня адкаціла. Пачакайце-ка, у мяне няма... Гэта мармур я яшчэ не сабраў. Альбо як? Як такое можа быць? У мяне 3 кавалкі ёсць, так? А дзе астатнія кавалкі? Мы ж сабралі, так? Я, магчыма, мяне... А, вось, неразведаная гэта кавалак лакацыя. Давайте тады ідзем туды жа. Я ўжо ведаю, дзе сабраць. Кракадоны. Вітаю, Potato. Вітаю, вітаю, вітаю. Давайте з кракадонамі пазмагаемся ўжо, ладно. Ты ж... О, ё-моё, які. Нешта мне падаецца, гэта дрэнна. Там матрыарх нейкі, давайте бегчы. Збеглі, цудоўна. Нахрен іх. Так, нарваўся на кракадонаў. Давайте аглядаць, шукаць. Дзесьці тут было, по-моему. Ось тут можа. Мне не хапае трохі мармура. Ёсць. Это яно. Збіраем тут. І аднясем у гарадскі цэнтр. Это павінна быць лёгка. Гэта тое ж самае? Гэта той же самы матрыарх нахрен іх. Збегаем. Добра, што мы насамрэч такі пау-рэйнджер. То бок мы не толькі маг, мы... Наша чарадзейка, яна усяслава, яна больш рэйнджер, чым звычайны маг. І таму нам прасцей, напрыклад, шукаць рэчы, нам прасцей збегаць ад ворагаў, вось такім займацца. Таму што інакш было бы праблемна.
Мне падабаюцца тут бойкі, могу взять гульню. Я скажу, что ну, наконт взять гэтую гульню, калі вы будете браць гэтую гульню, возьмите ва ўвагу, я некалькі разоў уже гэта казаў, распрацоўка літаральна займаецца зараз у гэты пэўны момант сям'я, то бок 2 чалавекі, і ў іх ужо падскончыліся грошы, так? Працуюць яны над ёй у вольны час, і развіццё гульні запаволілася вельмі моцна. Яно было вельмі павольнае і дагэтуль. А калі вызначылася, што іх там кіданулі некалькі разоў інвестары, па сутнасці абяцалі, вось-вось будуць грошы, а потым грошай ніякіх не было, і так ім два інвестары падрад кіданулі іх, зацягнуўшы распрацоўку на 1,5 гады, вось, там альбо 2 з абяцаннямі, вось заўтра будзе. У выніку чалавека скончыліся грошы, ён прадаў нават нейкія яшчэ там рэчы, ну, по тыпу, і каб плаціць праграмістам, таму што вось будуць грошы. І потым яны зразумелі, што это ўсё кідала, трэба, ну, уже немагчыма штосьці далей ужымацца неяк. Таму яны вырашылі проста ў дваіх далей рабіць. І робяць пакрыху, вельмі павольна, і я бы не сказаў, што вы можете спадзявацца, што гэта... Калі вы жадаеце, калі вас не хвалюе лёс гэтых самых, гэтай сям'і, то па тыпу, калі вас цікавіць толькі гульня ў гэты момант, то я скажу, што хутчэй за ўсё гульня не будзе ніколі скончана. Ну, высокая верагоднасць. Калі вы жадаеце падтрымаць сям'ю гэтую і дапамагчы ў распрацоўкі гульні, калі ласка, не праблема. Вось. То бок, ну, ведаеце, што вы не разлічваеце, што гэта гульня будзе калісьці скончана. Я памятаю, что там складаная ситуация. Так. Там літаральна можете самі пост пачытаць, і ён літаральна ёсць у стыме. Гэты пост, які расказвае, што чалавек, карацей, у выніку не можа проста плаціць распрацоўшчыкам, і нават, ну, толькі хлусіць ім он можа. Вось і ўсё. Вось ён і так са свайго ўжо, са сваёй кішэні ўсё даўно выплочвае, і гэта ўжо зайшло з любой магчымай межы, і ён проста не можа гэта дазволіць сабе. Так, давайте у городский центр. Вось мармур. Давайте ёй, блин. Настрою такі сабе до нас. Ну, становішча дуе нейтральнае, па суті. На, трымай. Яна заплатила 3000 золотых за гэта. А гэта шмат? Гэта ж шмат, да халеры. Воу. Мы багаты раптоўна сталі. Мы вельмі файна зарабілі. У нас была 1000 нешта 50, яна нам 3000 наверх навалила. Мы раптоўна багацей сталі, значна. На Divinity Original Sin 2 отправляецца яшчэ 500, дзякую вялікі. Як у тебе справы? Добра. О, дарэчы, адносіны, есть цікавая штука. Мы зараз ёй знаёмыя проста. На наступным узроўні стасункаў мы будзем атрымліваць бонусы, розныя бонусы, у залежнасці ад таго, з кім мы пасябравалі. І, напрыклад, калі вы сябруеце з мэрам, то гэта прасцей падвышаць стасункі з астатнімі людзьмі ў горадзе. Вось такая вось справа. У нас яшчэ тут ёсць людзі нейкія. Прохолодно до мяне ставятся гэтыя людзі. Хто вы такія? Давайте пойдем. Блин, мы голодные. Капец, давайте у эту самую, у карчму. Вітаначки. Дарэчы, што з ёй адносіны падвышаюць? Ну гэта не толькі яе, важна яшчэ якога ўзроўня карчма, дарэчы. Карчма даволі далёка да паляпшэння. Давайте адпачнём. Паядзім у першую чаргу. Ёсць. Нават 2 разы. Таму што стан наш трэба паляпшаць, трошкі зап'ем гэта элем і спаць у канюшні. Цудоўна. Можа, у яе ёсць нейкая праца. Мы ўжо працу аднаго чала ўзялі, давайте яе выканаем. На кладбішча. Слухай, нейкія шкілеты тут навокал не вадзіліся? Становішча ў яго зусім нейтральны. Давайте кампліментик яму. Патрэндзім. Вось. Трошкі цяплей ён нас ставіцца зараз.
Так, толькі што закапаў аднаго чалавека пару дзён таму, які быў забіты шкелетамі. Ён амаль не паспеў дастаць свой меч. Пара з іх расстраляла ў яго 2 разы, і на гэтым усё скончылася. Але я не ўпэўнены, дзе гэта здарылася. А навошта ты гэта пытаеш? Даследаванне. Так. Ты можаш паспытаць Джона Відепа. Ён быў тут учора, пытаў мяне тую ж самую рэч. Магчыма, ён знайшоў ужо іх. Няшчасны. Згубіў свайго ментара ад гэтага пачвар, калі ён і Аделард былі ўсё яшчэ трэніраваліся. Я не думаю, што ён перажыў гэта добра. Давай-ка. Аделард і Джон. Аделард гэта каваль. Што ты ведаеш аб ім? Так, гэта майстар. То бок гэта 2 вучні аднаго майстра. І яны... І Джон Віда падтрымліваецца, так, я правильно зразумеў. Гэта броннік і каваль мячэй, ну, і збройнік і гэта самы, броннік. Яны ўдваіх, карацей, былі вучнямі аднаго майстра. І шкелеты забілі іх майстра. То бок, хутчэй за ўсё, зацікаўленасць у шкелетах у іх не толькі за таго, што просто так заявілася. Найлепшыя студэнты там вардаріла майстра каваля. Але потым яны аднаго вельмі не любяць пасля гэтых падзей. Добра. Блин. Слухай, ну мне придется спытаць гэтага самага. Альбо я сам знайду, альбо мне придется бронніка пытаць. Броннік. Ну давайте з броннікам паразмаўляем тады. О, дарэчы, ён тут прадае даволі неблагую зброю. Ён тут броннік другого ўзроўня ўжо. Павінна быць даволі цікава. Что у тебя есть? Гэтая броня. Оборона 11, физичное сопротивление 8, выживание 4. Что у мяне апранута? У мяне магічнае сопротивление 1, 25 обороны, ну то бок у яго горш. Так, гляджу на ўсё. У яго ёсць вось гэтая броня. Альбо магічная броня. На жаль, яна абароны амаль не дае. Фізічная. А нас даволі зараз актыўна будуць біць фізічна. Ну, таму што, па сутнасці, мы не з махамі змагаемся. Мы змагаемся ў асноўным проста са звычайнымі. Я зацікаўлены ў шкелетах, я жадаў бы даведацца, дзе яны знаходзяцца. Я не ўпэўнены, што... Блін, нам сказалі не пытаць яго. Нас паспыталі ў гэтым, як бы і сутнасць была запыта. Мы можам, канешне, паспытаць, якая ў яго праца ёсць. Якая ў цябе праца для мяне ёсць? Мне патрэбна шмат дрэва, і мне патрэбна гэта ўжо учора. Hammerhorn Wood. Не маю ніякага уяўлення. І ніхто зараз не ведае. Яны кажуць, што дзікі ярок выкарыстоўваў іх, каб хадзіць з аднаго краю вайлу ў іншыя, у цені дрэваў Хаммерхорна. Але я за ўсё сваё жыццё бачыў толькі адно, і яно ўжо было паваленае. Калі ты зможаш знайсці гэтую самую рощу Хаммерхорна, то бок дрэва такога, і прынесці мне 5 дрэваў, я бы табе шмат заплаціў. А навошта яно табе патрэбна? Я занадта заняты, я ўжо на... I've heard. Мне хутка прыйдзецца ўжо проста разварочваць кліентаў. Калі я працягну пашыраць свой бізнес, мне патрэбна палепшыць сваю кузню, каб я мог працаваць хутчэй. І Хаммерхорн гарыць мацней і даўжэй, чым любое дрэва, якое я ведаю. Можаш мне дапамагчы яго знайсці? Добра. Дзякуй вялікі. 5 штук будуць...
Толькі 5 кавалкаў гэтага дрэва ўжо прымусіць маю кузню працаваць ну, яна месяцы будзе гарэць з імі. Мой майстар, які мяне навучыў гандлю, стары Этенфіст Пэг, ён быў натхнёны вельмі Хаммерхорнам, уже згубленым Хаммерхорнам. Ён упэўнены, што тут навокал павінна быць яшчэ. Насколько я ведаю, ён пайшоў шукаць згубленую рошчу і ніколі не вярнуўся. Дзе ты? Дзе ён знаходзіцца? Яна жыве ў Паў. Як я казаў... Так, добра. Ну, добра. Калі знойдзем для яго Хаммерхорн, то цудоўна. Так, але... Нам придется его еще что-таки испытать. Давайте я до майстра. Что я могу тебе сказать? Только отмовиться от квеста. Ну, о, блин. Не атрымалася. Не вельмі яму спадабалася гэта. Ладно, мужик, успокойся, успокойся. До речі, просто початить. Ось, чудоўна. Гэта помогло. Давайте тады до май... Не тое. До бронніка. Броннік, калі ласка. Мне цікавяць шкілеты, калі ласка, распавядзіце, іх магу знайсці. Яна недалёка. Я заўважыў банду шкілетаў у 10 дні адсюль ад гэтага горада. Мне прыйдзецца працаваць больш, калі я збіраюся абараніць усіх, ну, зрабіць дастаткова брані для ўсіх тут. Калі бы ты мог бы прынесці метала, напрыклад, 5 кавалкаў, было бы па дарозе, было бы вельмі цудоўна. А ён не сказаў менш, чым за дзень. Добра, я буду шукаць. Я заплачу табе за гэта. Калі ласка, паспяшайся. Людзі Эксбриджа ў небяспецы. І, калі ласка, няхай Аделарта нічога пра гэта не пачуе. Ён будзе спрабаваць паляваць на іх, каб паглядзець на іх зброю. Быццам бы гэта не тое, што і забіла старога Тамварда. Насамрэч, я заплачу табе нават больш, калі б ты іх не забіваў. Не, блин, ну шкілетаў я збіраюся забіць. Я збіраюся і то, і другое зрабіць. Але раз'еме. Як цікава, на сайце Твіча зроблена. Вельмі побач з зялёным куфарчыкам, на якім трэба часам націскаць, каб атрымаць дайс. Цяпер з'явілася кнопачка падпіскі, амаль таго ж вясёлага зялёнага колеру, які так прызыўна выглядае. Прадуманыя яны якія. Не, ну вы можете націснуць падпісачку, я это не супраць буду. Так, мы адпачлі. Што у нас? Мы не зусім галодныя, усё ў парадку, але стан у нас не такі сабе. Хай уже сходзіць на кавайскае спатканне. Ну, ім патрэбна разабрацца паміж сабою. Добра, давайте тады пойдзем, сапраўды, з гораду. Я не дакладніў, у якім напрамку шкілеты. Дзень адсюль. Ну, у любым выпадку, ён сказаў пра гэта самае, пра жалеза. Блин, а может быть, давайте по-іншаму зробім. Мы пойдем сюды, у карчму, і у карчмаркі спытаем. Вось, то я табе кампліментикаў накідаем, адносін твоі будем падушаць. Упс, не вельмі атрымалася. Не такія сабе мы, карацей, гэтыя самыя. Я вельмі пашкодзіў адносіны. Я жадаю... Распавядзі-ка мне, дзе ёсць жалеза. Сервісы, прадметы, метал. Калі ты жадаеш сабраць яшчэ 3 мілі на паўднёвы ўсход. Добра. У тым раёне дзесьці. Добра, тады туды і пойдзем. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца 2500. І у нас зараз Divinity Original Sin 2 становіцца на першым месцы. У гэты момант Broken Age на другім і Half-Life 1 Cup на трэцім месцы. Цудоўна, вось мы і вырашылі праблему Пурбай. Раз, два, три. Вось оно, металл тут. Так. Металл раз, металл два.
Метал 3. Ён сказаў нам нешта пра 3 кавалкі, альбо колькі ён там метала ждаў. Так, это дрэвы, трошки летаў. Я не разумею трошки. Ну, лісе, ён шукае дрэва. Забить трошки летаў для Аделарда Піквела, альбо сабраць 5 кавалкаў метала, 5 кавалкаў метала для іншага. Я думаю зрабіць абодва. Мы сабралі 5 кавалкаў зараз, але мы іх не аддадзім, мы зараз будзем шукаць шкілетаў. Некія сляды. Вось гэта могуць быць сляды шкілетаў, так? Кракадоны. Добра, але гэта не тое, што я шукаў. Мы зайдзем у горад, каб адпачыць, таму што нешта там ёсць. Добра, дзякуй, Рвыдаку, а потым так закіну балы без пераносу. Добра. Заходзім унутр. Давайте адпачынуць, бо ўжо падстаміліся тут падарожнічаць. Я не магу знайсці шкілетаў. Нешта з гэтым сусветам не так згенеравалася, таму што... О, у нас апошнія секунды. У нас літаральна апошнія секунды. Конец голосования самого. Вы бачите, не зауважил. Там активно команда не користались. На Half-Life Coop отправляется 2500. Окей. У нас пераможца. І гэта Half-Life Coop, але калі вы заўважыце, то на першым месцы таксама прыбралася і павінна была прыбрацца, калі ўсё правільна было зроблена. Таксама і прыбралася, блин, мне спіс вулен адсутнічае, таму што перазгружаў комп. Так, вось оно павінна быць тут. Таксама прыбралася Divinity Original Sin 2. Так што мы заўтра будзем гуляць у Divinity Original Sin 2, а я пачну рыхтаваць стрым па Half-Life 1 Coop. Я так разумею, ну калі... Містер Сінкеры, была гаворка пра пытанне, пра які Coop. Давай удакладнім. Мы гаворым пра Deathmatch, так? Просто, ну, мне людзей запрашаць на Deathmatch альбо на што? Можа быць, мелася на увазе штосьці іншае. Перамагло зараз 2 гульні, так што там прыкладна адно і тое ж. На жаль, бот трошки не умее паказваць 2 пераможцаў, але я вам скажу, што 2 перамагло. Звычайным Half-Life 1 ёсць мультиплеер, так, а ён там быў мультиплеера на Deathmatch просто, правильно? Гэта пра яго гаворка. Ён просто убудаваны там. Так, мы ўжо адпачлі. Паесці нам было бы добрым. Давайте, я тут хожу туды-сюды і ўсё не ем нормально. Забываю есці у гэтай гульні. Добра. Я просто не гуляў мультиплеер у першым Half-Life, таму для мяне гэта невядома. Ну, я просто не ведаю, пра што гаворка, я буду гэтым якраз такі разбірацца. Як бы в этом сенсе. Мне падаецца, што Deathmatch гэта была асобная гульня. Окей, ладно. А просто што, у чым тады там мультиплеер? Калі гэта не Deathmatch, вядома. Зараз вызначыцца, што мы не ведаем, што нам рабіць з Coop-ам увогуле. Так, я шукаю шкілетаў. Шкілетаў не бачна. Ну, іх просто пакуль не бачна. Ёсць вось гэта лакацыя, але там гобліны, так? Давайте зайдзем у падзямелле. Мы з сабой не ўзялі ежы толькі, каб туды спускацца. Ну, давайте зайдзем. Мы ненадоўга тут. Дарэчы, вось калі вы не бачылі, у гульні ёсць сістэма данжыкаў. Вы можете падарожнічаць і знайсці ўваходы ў падзямеллі. Падзямеллі аўтаматычна згенераваныя, але ў той жа момант яны як бы трошки падрыхтаваныя, так? Давайте зайдзем. Мы ненадоўга тут. Дарэчы, вось калі вы не бачылі, у гульні ёсць сістэма данжыкаў. Вы можете падарожнічаць і знайсці ўваходы ў падзямеллі. Падзямеллі аўтаматычна згенераваныя, але ў той жа момант яны як бы трошки падрыхтаваныя, так?
У нас няма ніякага святла. Давайте запалим святло. Вось. Будем ходить со своим святлом. Опа. Гоблины нападают на нас. Скокнули на атаку. Ні, халеры вас тут. Давайте скористаемся тады. Раз уж их так шмат, правильно? Я удару вось у гэтую кропку, магчыма зачепіць навокал. Не зачапіла навокал. І гэта атака таксама масавая. Таксама навокал не трапіла. Добра. Яны спрабуюць мне прабіцца сквозь мою броню. Добра, што яны не такія моцныя, і ім спачатку патрэбна мне абарону маю зняць. У меню Half-Life 1 create сервер. Окей. А гэта часам не десматч ўсё ж таки, не? Ну, просто я реально, я буду разбираться вось з нуля. Я не усталёўваў, таму што, ну, мы тады... По-моему, ты сказал тады, як пожадаеш, а я з таго момента і не разбіраўся. Таму зараз, як бы, наступіць момент разбирательства. А зараз з самых низов расцей. Не, я думаю, мы дадим рады. Чат, все нормально будет. Ау, ау, а може і не, яны настрелюють нормально. Ну давай, маланка. Не ждаешь некалькі разоў ударить? Блин. Яны ўзмацняюцца. Яны ўзмацняюцца. Гэта на нас накладывае дебаф, коррозію. Мы будем атрымліваць больш пашкоджанняў. Калі ласка, гэтую групоўку накрыць. Мінус ты. Мінус ты. І мінус ты. Мінус 3 гобліна. Можа быць, гэтых мы просто заб'ем з тым, што ёсць, без брані нават. На принцип перший отправляется 1000. Дякую велике. Болюча. Вельми болюча. Давайте зробимо комбинацию. Раз. Два. А, их эта комбинация его, в принципе, забивает. Нормально. Раз. Это довольно моцно отрымливается комбинация. Мы арканы снижаем, потом накладываем, промокаем их, просто сверху маланка я шабьем. Вот так. И повторяем комбо. Неблаго. Але нам накидали нормально. Здоровье нам попортили. Подвышение магии штормов. Сопротивление шторму. Ну, добро. Это довольно болюча, я вам скажу. Что это за зелье? Давайте выпьем неведомое зелье. Что оно зробило? Не ведаю. Угу. Оп, яшчэ одно. Ні халеры не атрымалася. Я не ведаю, што яно робіць. Так, глядзячы на мапу, па сутнасці нам яшчэ ні халеры невядома ў гэтым падзямеллі. І зноў гобліны нападаюць. Трэба бегчы з гэтай бойкі. Яшчэ і крытанулі, цудоўна, збягаем адсюль. Я калісьці менавіта ў Deathmatch гуляў, і як быццам ён быў менавіта часткай арыгінальнай гульні, але ён, ну, такое. Усе з яго збеглі ў Counter-Strike. Паглядзіце на той Sven Co-op, там яка бясплатная гульня, якая той жа Half-Life 1, але зроблена для сумеснага праходжання. Пытанне выключна для гэтага самага, для містера Сінкера, таму што ён прасоўваў. Вось, і тады я буду рабіць тое, што, як бы, ну, як бы задумка містера Сінкера. Вось такая штука. Нават калі яно, ну, типа, такое, ось, мы паглядзім. І таму што я не спрабаваў, я не знаёмы з ім. Кампам. Ну, як ён кампам? Ну, можа быць дэсматчам, я не спрабаваў просто. Так, ну тут мармур зноў. Але гэта не тое, што я шукаю. Шкілет ідзе. Слядоў ніякіх не бачна. Што вы такія? Тут гоблінцы. Оу, не, валім адразу. Столькі гоблінцаў, не. Нам папярэднія ў падзямеллі накідалі нормально.
Валим отсюда, идем в город. Трэба адпачываць. Здароўе у нас само па сабе вернецца з часам, але можна пайсці да лекара, і гэта будзе хутчэй. Я думаю, нават... Давайте да лекара ў першую чаргу. Компліментик. Можа... Не падабаецца і складанасць вельмі высокая. Ну ладно, окей. Што вы можете мне прапанаваць? 3 дні мы праляжым тут, і яна верне нам 10 ад 2 до 20 здароўя. І гэта прыкладна тое, што нам патрэбна. Давайте так. 3 дні адпачынку. Шыра 4 здароўя. Разбежка была ад 2 до 20, і нам вярнулі 4 здароўя. Давайте яшчэ 3 дні праваляемся. Мы проколодаліся ўжо. Трэба пайсці і паесці. О, вось зараз добра. Нормально, подойдем. Остатнее долечится само по себе на починках и іншим. Поедем тут. Что у нас с голодом? Нормально. Можно, в принципе, еще раз. И трошки эля. И отпочинок у конюшнях. И все. Санаторий. Ну, такое, блин. Там вот тым санаторий не кормить. Мы голодали. А можно стать друидом и залезать раны. Там есть магия, ну, базовые заклены, есть аркана, лёд, полымя, зямля и шторм. Наколькі памятаю, у зямлі ёсць нешта на лячэнне, але не ўпэўнены. Вось, яны па сутнасці вось яно, як бы асноўныя 5 элементаў, пры гэтым яны даволі шмат усяго. Ну, там рэальна даволі шмат заклёнаў. Вось, і з-за таго, што яны ўсе адзін з адным могуць узаемадзейнічаць, і розныя школы ўнутры сябе яшчэ маюць узаемадзейнне, у вас можа быць цікавая штука. У школе і універы гулялі ў Half-Life 1 па сетцы, зараз гляджу ў Steam Half-Life Deathmatch, ідці асобнай гульнёй. То бок, па сутнасці нам патрэбны Half-Life Deathmatch, так? Гэта пра тое, што ты кажаш, містер Снікер, правильно? Яна жадае трошки дадаць у сваю ежу трошки траў. Але варыянты дыялога куды ўсе падзеліся? Гульня? Ёсць невялічкая тэхнічная праблемка. Нешта, блин, не шчасціць мне з гэтым персонажам, шчыра. Таму што зараз, напрыклад, я столькі багаў не сустракаў дагэтуль, вось пакуль гуляў гэтую гульню. Я на гэтым персонажы сустрэў багаў больш, чым дагэтуль за ўвесь час. Я зараз не магу скончыць дыялог. Ой, персонажам можна імёны даваць? І партрэтам? Нельга абіраць партрэты, просто так. Што з гульнёй? Бачыце, няма рэплік нейкіх. І 1, 2, 3 не працуе для выбару рэплік. Просто я не змагу адсюль сысці тады. О, не, я знайшоў абыход. Не, ўсё нормально, чат. У школе і ўнівер гулялі ў Half-Life 1 па сетцы. Зараз гляджу ў Steam і Half-Life Deathmatch ідзе асобнай гульнёй. Давай, містер Сінкер, тады патлумач, калі ласка. Камп ты уяўляеш сабе праходжанне разам Half-Life першага, так? То бок, гэта праходжанне сюжэтнай кампаніі ў Half-Life. Гэта не спаборніцтва у сэнсе таго, што бойкі ў Half-Life. Я правильно цябе разумею? Ты гэта канкрэтна шукаў, так? О, не, двойку выкинули. Мы одну синергию только так губляем. Так, добра. У нас есть... Мы поеты, у нас все в порядку. У нас есть квестов, да халеры мы набрались квестов. Дякую богу, ни одна з їх не чекає імгненного проходження. Или это не баншно? І вось гэта здзіўляе, зноў жа кажу. Тут звычайна гэта не такая праблема. Ну, ты як бы можаш... О, тут конец быў... Весь гэты час тут нічога не было.
Следов ніяких тут нема. Ну, в принципе, логично, что следов нема. А где шкелетов знайсти-то? Крокодоны. Пробежим просто мимо их. Вы кто? Снова крокодоны. Меньше, чем день подороже. Я, блин, 2 дни подороже тут. Тут на самом деле не то, как далеко я могу от этого города довести. Больше следов крокодонов. Яшчэ крокодоны. А где? Где шкелету шукать? О, яшчэ нейкія невядомыя следы знайшлі. Мы не разобраліся, што гэта за сляды. Цудоўна. Мы малайчынкі. Следопыт просто. Вы кто такие? Гоблины. Позмагаемся? Ну, мы, в принципе, здоровые, плюс-минус. Может быть, позмагаемся вообще что-то. Давайте у центральных комбинации просто. Вот так. Раз. Як быў стрым па Unreal Tournament, але ў Half-Life 1. Так, ну гэта ў асноўным тады дэсматч як вучыць. Я ў любым выпадку пагляджу і то і другое, ну што там прапануе Half-Life 1. Вось, просто хутчэй за ўсё гэта будзе дэсматч, у які я не гуляў. Ну, я сам не ведаю. Вось, і на наступным хаду мы бяром і такія бах у цэнтры ім. І іх усіх прабіла. Цудоўна. Концентруемся на самом моцным пакуль што. Потому что есть вероятность массовыми атаками накрыть их. Дам им. Так, давайте наступный ход. Накапливаем магичную энергию. Взломали нам ребро. Дрэнна. Придется яшчэ лечыцца, адлёжвацца. Но як мінімум броню яны даволі павольна нам разбіваюць. Гэта радуе. Ау. Вось гэта цэнтральны больш за ўсё накідвае насамрэч. Вось у цэнтры. А ё-моё, а чаму ён такі? Нам з-за таго, што вось гэтыя статусы панакладвалі, у нас менш пункт дзеянняў і прыйдзецца хутчэй за ўсё бяжаць. Бегчы? Трэба збегчы. Не-не-не, нас так заб'юць. Яны нас запаволілі, мы не можам амаль нічога рабіць. Я пропускаю ход за ходам. Збегаем адсюль. Траўмы нам тут панакладваюць. Паспяхова збеглі. Валім ад іх. Сляды нейкія яшчэ. Хутенька іх глядзім і ідзем. Што за сляды? Сляды ваўкоў. Ваўкі. Але, блин, я не магу сабе дазволіць зараз на ваўкоў паляваць. На паўднёвы ўсход. То бок вось там дзесьці сляды ваўкоў, так? Ладно, давайте дамоў. Блин, тут сляды яшчэ нейкія, блин, зайшліся. Больш слядоў ваўкоў. Ваўкі дзесьці тут зводзяцца. Ідзем да гораду. Трэба лечыцца. Чакаем да раніцы, бо брамы зачыненыя ў гэты момант. Лекара мне лекара. У мяне засталося, ну так, я магу сабе траўму толькі пагоршыць. Падвысім з ёй адносіны, наколькі можам. І каляланская траўма мне за 200 золотых. Так, бот просто не прызначаны для пераможцаў, якія перамаглі адначасова. На першым месцы быў каап, але каап мы не можам на заўтра арганізаваць, таму што, ну, па-першае, тэхнічна не падрыхтаваны. Па-другое, гэта заўсёды патрабуе яшчэ і сабраць людзей. Так што каап будзе па магчымасці, то бок, ну, я просто вызначу, калі людзям будзе зручна іншым, ну, стрымерам там, то гатоў будзе пагуляцца. Вось, і тады ўжо буду вырашаць. Так, добра, на гэтым мы ідзем адпачнем. Поесці, папіць.
И пойти в конюшню, потому что конюшня сапсуе нам настрой. Потому что мне літаральна мне бы карчму тут полепшить у городе. Вось. Вось толькі калі я паспрабаваў папярэдні раз полепшить, яна такая... Дайте-ка момент. Зараз, чекайте-ка. Нешта адключыўся інтэрнэт, зараз гэта хоць на запіс будзе трапляць, але нешта сёння праблемна. Так, пробуем. По идее, з інтэрнетам павінна быць все ў парадку. Wi-Fi перезагрузіўся, модем літаральна просто перезагрузіўся, зараз ён... Опа, інтэрнет, падаецца, пачаў з'яўляцца. Пакрыху, я не ўпэўнены, ці падключыцца ў мяне OBS зараз ажыве. Таму што зараз ён у адключаным стане. Так. OBS, падаецца, падключыўся назад. Усё, пайшло, пацякло далей. Я бачу, паляцела. Але не бачу пакуль на саму праглядзе ў сябе. Чат, вітаю зноў. Адключыўся мадем, перезагрузіўся. Я не ведаю. Халерненькая. Гэта не інтэрнет. Ну, в сэнсе, не электрычнасць, гэта інтэрнет. Зараз. Зні халеры, просто так. Чаму? Таму. А вось, дайце-ка момент. Я на усялякі выпадак, ага. На усякі выпадак заплачу за інтэрнет. Мне патрэбна да заўтра, тыпу, заплаціць, але гэта... Да, в сенсе. А, ё-моё, блин. Только пин-коду, капец. Дайте момент. На усялякі выпадак. Няхай я заплачу, бо гэта халера нейкая. Цудоўна. Па ідэі ўсё было заплачана зараз. Гэта на выпадак, калі праблема чамусьці за тое, што інтэрнэт не заплачаны. За інтэрнэт можна заплаціць яшчэ ў цягам бліжэйшых 20 дзён.
Каб там сабе невялічкі зніжачку атрымаць, то да заўтра патрэбна заплаціць. Каб яна там утрымлівалася. Але гэта хрень нейкая. Я не ведаю. Ну, мадем дакладна просто перезагрузіў сам па сабе. Он просто взяў ды і перезагрузіўся. Так. Што я? Я з-за таго, што яно мне бясконца штосьці сёння прарывае на стрыме, я шчыра трошкі губляюся. У нас шмат чаго, насамрэч. У нас за Аланом Вальто паразмаўляй. Давайте за Алана Вальто знойдзем. Я наведаю яго. Раскажы-ка мне пра чалавека Алана Вальто. Мяне ён цікавіць. Алан Вальто. Дзе ён? Ён у канклаве. Добра. Добра. О, я прыняў яе квест. Раптоўна памятаеце той квест, які ў яе завіс? Я зараз яго прыняў выпадкова. Наконт Сары гэта так? Не-не-не. Это ты дакладна? Это ж не ты. Мяне цікавіць Алан Вальто. Так, паразмаўляйце. Идите до Бернаблара и спытайте Дэвида Дигвида. Бернаблара, почекайте-ка, гэта... Бернаблар гэта горад. Ага, гэта калі я жадаю разгарнуць квест у один бок. Наконт дзяўчынкі. Якая знікла, вось гэта хутчэй за ўсё чэл тыран якраз такі. Вось гэты чэл тыран, наколькі памятаю, ён мне квесты выдаў. Мне патрэбна знайсці, я ўжо знайшоў трошкі інфармацыі на яе, але калі б распытаць больш, мне патрэбна знайсці яе і з ёй паразмаўляць. Нешта сёння не ладзіцца з сувязю. А Бернаблар, ён дзе ўвогуле гэты горад? Давайте зробім яго ўжо. Пападарожнічаем трошки, а то мы каля аднаго горада крутімся. Можа быць, па дарозе ваўкоў знойдзем. Бернаблар аж, ну там. Слухайте, а я магу на гэтым самым... на караблі даплыць сюды? Докі... Ксінар мяне могуць адвесці. Так, гэта капітан. І што мне можа... Таксама ў Ксінар мяне можа адвесці. Ладно, тады ногами просто дотупаем туды. Бернаблар. Блізкі шлях, вось туды. У прынцыпе, калі я дайду да Ванінборна, то тут по дарозе можна будзе праехаць. Дарогі значна паскараюць перасоўванне, таму лепей па ім перасоўвацца, калі ёсць магчымасць. Ідзем тады вось так. Тут праз горы. Бачыце, усяго за некалькі гадзін можна прайсці вось такую дыстанцыю. Адна клетка просто па халмах і ўжо 5 гадзін патрэбна падарожнічаць. Вось тут пойдзем ужо. Так, тут менш абыдзем. 3 гадзіны ўсяго. 3 гадзіны. Дайшлі да горада. Адпачнем тут. Паедзем, што тут ёсць. Карчма тут хутчэй за ўсё. О, тут, дарэчы, крутая карчма. Я могу нават тут нормальным пакоі паспаць. Так, але для гэтага, перад гэтым мы паядзім мясцовую курачку. І эля пап'ем. Цудоўна. Наш стан трошки палепшыўся. І калі пачнем тут, мы нічога не згубім. Дарэчы, чамусьці стаміна ў мяне не згубілася? А, ну таму што я нічым не займаўся, просто падарожнічаў. Добра. Отправляемся в дорогу, мы тут отошли литерально в городе на короткий перапынак. И идем на полночь далей. В город Бернаблар. Ёсць, дабраліся. Мне патрэбна знайсці чэла тут, якога клічуць. Дэвид. Дэвид Дигвид. Где он есть? Давайте пойдем у карчму и тут спытаем. Дэвид Дигвид. Что ты про яго ведаеш? Что ты ведаеш про яго?
Я не ведаю нікога. А, до речі, тут ёсць трошки мелкі як бы момент. Гульня трошки дзіўна сябе паводзіць. Напрыклад, я зараз пра Дэвіда Дігвіда зноў спытаю. Ён такая, я не ведаю нікога такого з такім іменем. Што ты аб ім думаеш? Мне падаецца, ты ў неправільным горадзе. У сэнсе. А дзе ён? Вось, ён тут павінен быць хутка. То бок, Дэвіда Дігвіда мы не ведаем, яна яго не ведае, яна не ведае, дзе ён знаходзіцца, але ён тут хутка будзе. І ён літаральна... А не, гэта не той. Гэта, вось он, Дэвід Дігвід. Цікава, так? То бок Канстанцыя гэта абсолютно незнаёмы з персонажам, не ведае нікоднага чалавека. Магчыма, ты памыліўся горадам, пытаеш, дзе ён знаходзіцца, он такой, ну, хутка прыйдзе. Угу. Вось, ну я так разумею, што проста недапрацаваны момант. Я зараз яму просто пакрыху настроем падыму. Мы зноўку. Так. Ось, адвальваліся на пэўны момант. Не магу вам сказаць, чаму так. Не магу. Просто ўсё адразу, і інтэрнэт апошнім часам абрываецца занадта часта. З таго моманту, як я перанёс комп, яно адбываецца занадта часта, амаль кожны раз на стрымах. Гэта вельмі дзіўна. Я думаў, што гэта праблема з PlayStation, але я не ўпэўнены, што ўплывае. Зараз мадэм просто перазагрузіўся, просто з нехалеры. Вырашыў, што самы час. Ты чуў, што Мабрэн сюды прыходзіла? Архімаг Мабрэн ніколі не існавала. Мабрэн, пачакайце-ка, гэта галоўны мой квест. Мабрэн Архімаг ніколі не існаваў, альбо калі ён існаваў, я нават не зрабіў і паловы тых рэчаў, які людзі кажуць, што ён рабіў. Калі-небудзь чулі, што яна калісьці гэта самае, быў тарацый да 7 каралей. Калі б гэта была праўда, яму прыйшлось бы жыць больш за 3 сотні гадоў. Гэта легенды, просто губленне часу, асабліва калі людзі пакутуюць у гэтым сусвеце. Мне ёсць доказы таго, што ён прыйшоў сюды і правозіў цэлую... Зараз мы ў пошуках Архімага. Я забыўся, гэта не той квест. Зноў жа з таго, што вялікі перапынак, я трошкі забыўся, якія квесты мы рабілі, якія не. Імя Архімага я забыўся таксама. І Архімаг знакаміты ў гэтым сусвеце раней існаваў, Мабрэн. У мяне ёсць доказы таго, што ён прыязджаў сюды з цэлым наборам выбуховага чорнага пяску. Магчыма, для таго, каб нешта раскопваць. Гэта было 1000 гадоў назад. Хто ведае, што там насамрэч адбылося? Калі б мы глядзелі за беднымі, так жа імкнуліся прыглядаць за беднымі, як мы пераследуем фантазмы з мінулых гадоў, сусвет быў бы выпраўлены ўжо проста імгненна. Ну, мы бы адразу выправілі увесь сусвет. Праца бы Цяціна была бы зроблена за нас. Насамрэч, гэта дае мне трошкі адну ідэю. Магчыма, мы маглі бы дапамагчы адзін аднаму. Я слухаю. Мой ордэн, рукі Тэатына, шукаюць нейкія старыя закінутыя руіны, якія раней кажуць, што тут паблізу раней і былі. Яны былі захоплены гоблінамі, наколькі я чуў. Магчыма, ты шукаеш нешта падобнае. Калі можаш знайсці адны такія і ачысціць іх ад 5 гоблінаў для нас, мы бы заплатім табе інфармацыяй. Як археалогія дапамагае бедным? Наша рэлігія спрабуе пабудаваць некаторыя санктуары ў гэтым рэгіёне, але нам патрэбна пагадненне з лордам мэрам і нам патрэбна золата. Нашыя патроны, іх не шмат, і яны знаходзяцца далёка адзін ад аднаго, так што нам прыходзіцца зараз займацца тым, каб ачышчаць старыя руіны і прадаваць тое, што мы там знойдзем. І каб яшчэ сітуацыя, і што робіць сітуацыя яшчэ горш, Клэріон і паслядоўнікі зялёнага клінка таксама таксама робяць падобнае і ўжо атрымалі аўдыенцыю лорда мэра Белтона. Так. Добра. Тэатын ўзнагародзіць цябе, сябра.
Паглядзі на сляды гоблінаў у наваколлі па-за межамі гэтага горада. Яны павінны прывесці цябе ў іх логавішча. Смешна. Ты ўжо другі маг на гэтым тыдні, які прайшоў тут і вельмі які спяшаўся і вельмі распытваў наконт Мабрэна. Нам прыйдзецца працаваць хутчэй. Добра. Я так не сапраўды пад праклёнам. Ну нешта такое. Трэба замацаваць хіральную сувязь, каб тэрнет перастаў падаць. Блін, я не падумаў об гэтым. Мне патрэбны сюды пракладчык, мне патрэбны портер. Мне казалі, так. Мне хіральная сувязь тут такая сабе. Ён казаў пра сляды, так. А сляды ён казаў дзе? Я вельмі уважліва слухаў яго, настолькі паразмаўляць з мэрам Турстанам Белтонам наконт запыта ад рук Тэаціна. Ну, дык гэта самае. Мне яшчэ тады ў горад патрэбна. Прыйдзецца чакаць да раніцы. Я, в прынцыпе, магу проста пачакаць. Мне ж не патрэбна тут штосьці. Правильно? Давайте поедим. Сметаночки. Где мой... Я не знайшоў твоего вучня. Вось яна, блин, слухайте, раптоўна я натаркнуўся на яе квест. Я магу выйсці з гэтага? Вось давайте выйдем з гэтага дыалога. І адпачнем тут просто. Гэта яна якраз такі у яе вучань збегла. Я пераблытаў усё. Перформанс бурлеска. Паглядзім. І падаём на сабе настрой. Цудоўна. І трэба паесці яшчэ. Трошки Эля. І ладно. Пачынак нам не патрэбны. У нас у астатнім усё ў парадку. Настрой трошки палепшыўся, але ўсё роўна як бы такое. Нам бы паляпшаць і паляпшаць наш стан яшчэ доўга. Каля даволі лепей гэта рабіць прасцей значна рабіць каля крупных гарадоў, гэта не праблемна. У ідэале, конечно, мець сваю вежу. І тады у нас праблема адпадае. Дарэчы, я не памятаю, мы сваю вежу не пачалі ж будаваць, так? Это вёска. Просто я не памятаю, у мяне ў нейкім захаванні я пачаў будаваць сабе вежу. І мне падаецца, гэта не ў гэтым захаванні, так? Ладно. Раз не, то не. Вежа архімага просто як мінімум карысна тым, што адпачынак там цудоўна атрымліваецца. Вы вельмі лёгка сабе набіваеце якраз такі адпачынак. Ось. Але вежу вы толькі ў адным месцы можете пабудаваць, і на гэтым як бы ўсё і спыніцца. Нам придется чакаць тут усё роўна. Давайте пачакаем 5 гадзінак. Яшчэ гадзінку і можна у горад зайсці. Так, я дапамагу рукам Тэаціна дапамагчы ім сабраць грошай на новы санктуарый. Рука Дэвід Дігвід. Дэвід Дігвід. Рука гэта па тыпу рукі Тэаціна, гэта яго ранг рука. Дэвід Дігвід, магчыма, да цябе з табой паразмаўляў. Ты павінен паважаць іх настойлівасць. Я ведаю, што яны робяць добрую справу у асноўным, але тое, якая рэлігія тут замацуецца, будзе ўплываць на ўсе наступныя гэта самае для ўсіх пакаленне, гэта будзе ўплываць на наступнае пакаленне. Я не магу даць маё дазваленне просто так лёгка. Так. Якую вы абіраеце? Я не ўпэўнены. Мая сям'я традыцыйна былі паслядоўнікамі вучэннем Рікерта Скептіка. Але чым больш я таго даведаюся, тым менш ён мне падабаецца. Вельмі цікавы пісьменнік, але вельмі пессімістычная.
Зараз у мяне ёсць гэтыя рукі Тэатына і паслядоўнікі зялёнага клінка і Клэріан. Усе грукаюць мне мае дзверы. Усе тры з іх упэўнены, што яны вельмі жадаюць трапіць у адзін той жа одно і тое ж падзямелля. Вельмі дзіўнае супадзенне. Чаму? Табе лепей паразмаўляць з пісарам Крыстінай Джеймс, лекарам, і Ворданам Юліанай Бейдел, секстонам, каб даведацца больш. Але які твой інтарэс у гэтым? Я шукаю Мабрэна. Мабрэн быў тут, як жа цікава. Калі мы можам гэта даказаць, гэта можа зрабіць наш горад больш вядомым. Магчыма, нават атрымаем месца ў радзе Аяманта. Спадчына архімага Мабрэна ўсё яшчэ мае вялікую увагу скрозь усе землі Вайлуна. Калі я магу даказаць, калі ты можаш даказаць, што ты варты яе. Нават Эдэрос паважае яго. Ён сказаў, што я навучыўся майстэрству лекавання ад яго продкаў, калі яны ўсё яшчэ былі, як гэта, забыўся, рэфюджі, якія збегаюць, карацей, бежанцы, вось. І калі яны падарожнічалі яшчэ у пустыне. Скажы мне, дай мне, калі даведаешся нешта, скажы мне. Компліментик, патрындзім, як твои справы. Усё, пайшлі ад яго лону. Так. Што я? У прынцыпе, нам-то, мы з ім паразмаўлялі, знайсці гоблінаў, альбо пашукаць, хто яшчэ можа што нам распавесці. Ну, давайте выканаем, я насамрэч думаю, просто ўзяць ды пайсці і знайсці гэтае падзямелле. Гобліны ты павінны быць дзесьці паблізу. Правильно? Не гэта яно? Вось, пячора нейкая з прызнакамі гоблінаў. Давайте, можа быць яна. У нас няма святла. Давайте. Так, вось, узгадаў. Тут аглядацца ж можна яшчэ, гэта ж падзямелле не зафіксаванае камерай. І тут час ад часу могуць быць схаваныя прадметы, якія можна ўзаемадзейнічаць. Я, па-моему, зараз падсвятліў усе іх. І я ў любым выпадку іх магу пабачыць. Але калі наводзіш на іх, яны такімі блакітнымі становяцца. Блин, нейкае падзямелле пустое, нікога няма. Давайте назад пойдзем. Блин, яшчэ шмат месца ў ім. Давайте назад. Нічога ў падзямелле, у проклятых гэтых. Яна называецца проклятая пячора, але як вы бачыце, яна ні халера, ні пячора ніякая. Літаральна нічога няма. Ні боек, нічога, ні прадметаў. Я, можа, пачысціў ужо гэтае месца? Тут нешта ёсць. Знайшлі 150 золотых. Ну, неблага. Але мне падавалася, ўжо разведаныя падзямеллі, яны, як бы, ўжо на мапе нам усё адзначаецца тады для іх. Таму што мы ўжо ведаем іх. Опа, нападзенне. Гобліны. Тут 4 гобліна, нам патрэбна 5. Раз ты. Не халеры я яму накінуў. Ён узмацняецца, гэтыя таксама збіраюцца нападаць. Яны разыйдуцца зараз, так, каб я іх не накрыў разам. Ну нічога, вось так паспрабуем. Ёсць. Пазбавіліся ад аднаго, як мінімум. Калі броню нам не праб'юць, то ўсё ў парадку. Гэта, ў прынцыпе, вельмі лёгкая бойка. Ты раз. І маланка просто 2. Я думаю, маланкай мы яго заб'ем. Той маг, які жыў 1000 гадоў, можа гэта Мерлін? Ну тут як бы па сутнасці гэта свой Мерлін, так? А толькі жыў ён 1000 гадоў назад, і жыў ён як мінімум па гісторыях, атрымліваецца, ён павінен быў жыць, каб легенды яго сыходзіліся, ён павінен быў жыць больш за 300 гадоў. Вось. Што трошкі гучыць абсурдна. Але мы рэальна ідзем па слядах гэтага архімага раней. Ну, гэта, скажем так, адзін з асноўных квестаў, якія вы можете пераследаваць, і ён самы відавочны, таму што калі мы жадаем моцы архімага, мы жадаем давецца больш.
Нарэшце вы знайшлі тое, што вы шукалі. На паўднёвай сцяне у пакоі сярод разваленых сярод камянёў і рабл, ну, карацей, розных камянёў вісіць баннер. І з яго абрываных кавалкаў вы штосьці бачыце на сцяне, ну, выгравіравана на сцяне за ім. Надрываць баннер. Вы берете баннер і зрываеце яго на падлогу. Сцяна перад вами выгравіравана ад столі да падлогі вельмі дзіўнымі рунамі у выглядзе, які вы можете адразу распазнаць. Легендарны маг. Так, Legendary Mage Tower of Lost Idar. Знакамітая вежа мага згубленага Ідара. Што цікава, мне, блин, тут реально даволі складаны тэкст. Я тут маю складанасці яго чытаць. За ім, вышэй над ім, за ім знаходзяцца імёны. І яшчэ імёны, адно на адным. Падымаюцца да самага верха гэтай вежы. Па сутнасці, гэта малюнак узята адлюстраваны. Да самага верха гэтай вежы. Пераплецены паміж сабою. Ось на самай вяршыні выгравіравана іншая рука і два імёны, якія нават ты можаш прачытаць. Мабрэн і Велспринг. Капіраваць руны. Вы дастаеце свой нататнік і так ж хутка, як толькі вы можаце пісаць, пачынаеце запаўняць старонкі гэтымі сімвалямі. Это было да квеста Мабрэна, так, таксама. Але гэта не... ну, гэта, в прынцыпе, звязана. Мы так інфармацыю атрымаем. Можа быць, гэтыя царквы жадалі сабраць інфармацыю па Мабрэну, можа быць, у гэтым сэнс. Таму яны так сюды накіроўваліся. Вельмі актыўна. Так, што мы тут знайшлі? Ключик. Давайте возьмем. Нічога няма? Я нешта пропусціў, можа, пакойнікі? Так, я пропусціў пару пакояў, і там гэта спуск яшчэ далей. Давайте абыдзем два пакоя пропушчаныя. Нападение. Ну, тут не шмат іх. Раз. Два. И маланкой наверх на наступном ходу. Есть. Минус один. Эти два мне докладно не проблема. Раз. И два. Готово. Ёсць. Мы даследавалі гэты паверх. Мы, у прынцыпе, выканалі квест на гэта самае, на гоблінаў. І нават знайшлі нейкую сцяну загадкавую з згубленая вежа Ідара. Не ведаю, што за яна. Можна адчыніць ключом. Вось. Это ключ адчыняў гэтыя дзверы. І тут ёсць нападзенне гоблінаў і спуск яшчэ ніжэй. Я не ўпэўнены, што мне, дарэчы, варта увогуле ісці ніжэй. Ну, гэта як бы не частка квеста, не яго асноўны сэнс. Ау. Ну, броню яны яшчэ пакуль не прабіваюць, і нармальна. Гэта ўзмацняюць і збіраюцца нейкую моцную атаку нанесці. Давайте вось гэтую агульную маланку. Оп. Цудоўна. Двух яшчэ вынеслі масавымі заклёнамі. Што гэта ў яго? Ухіленне. Зніжае уходзячыя пашкоджанне. Ну, тады давайте дабіваць тых, якія тут стаяць. Раз. Калі ён ухіляецца, то мне навошта мне губляць яшчэ сваю сілу? Давайте просто маланкай.
Накладываем гэты статус і вынеслі. Можна паспрабаваць спусціцца ніжэй. Я просто трошки переживаю, што ён будзе... там будзе занадта складана. Але і шансы ўзнагарод. Давайте паспрабуем. Тыркнемся трохі ніжэй. Спусціліся. Другі ўзровень падзямелля. Напад. О, тут нейкія... Гэта шаманы альбо што? Мунхаулер. У нас, на жаль, няма заклёна на тое, каб разабрацца, што гэта за ворагі. Давайте паспрабуем пазмагацца з імі, але неяк бянтэжуся, што гэта вельмі дрэнна скончыцца. Калі што, збегаем. Я думаю, нават калі 50 брані яны раптоўна вынесуць нам, то ўжо трэба бегчы. Зноў ухіленне яны заклёны накладваюць адзін на аднаго. Ёсць, маланка спрацавала масава. Яны не моцна б'юць, але бянтэжуся наконт вось гэтых шаманак. Альбо шаманаў. Шаманаў хутчэй. Ёсць масавы заклён таксама спрацаваў. І яшчэ раз давайте. Оп. Нормально. Яны з часам узмацняюцца і становяцца ўсё мацней і мацней. Я думаю, яны зараз пачнуць нам прабіваць шмат. Трэба выносіць іх як мага хутчэй. Нельга затрымлівацца. Так, это было 2 дзеяння. Давайте скончивать их просто. Раз, 2. 3. Цудоўна. І ход. Яна прызывала ваўкоў, такое ўвогуле магчыма? Не халера сабе. А вось і ваўчкі. Мы шукалі ваўчкоў, вось вам ваўчкі. Ёсць. Цудоўна, засталіся толькі ваўчкі, з імі будзем разбірацца. Яны балюча б'юць, дарэчы. Яны яшчэ і падвышаюць нанасімую пашкоджанне. З кожным укусам. Давайте пазбаўляцца. Раз. Застаецца 1. Раз. Усё, апошняе дзеянне. Ён такое, броню мне праб'е, ён хутчэй за ўсё праб'е мне броню, нават пашкодзіць мне трошки. Не, ён чамусьці прапусціў ход, і мне гэта дапамагло. Добра. Я думаю, гэты ўзровень для нас складаны будзе. Новы ўзровень нашай магіі. Але так хочацца яшчэ што-небудзь забраць. Оп, пастка. Заўважылі. У нас няма падыходзячых заклёнаў, мы знайшлі пастку, так? Мы заўважылі яе і актывізавалі яе наўмысна. І зараз мы паспрабуем ад яе ўхіліцца. Не атрымаецца. А не, паспяхова. У нас... Я кажу, мы рэйнджеры больш, чым маг увогуле. Добра, цудоўна, мы разрадзілі пастку і жалезны ключ знайшлі. Тут 40 залатых было. Рацыоны звычайныя. Файна. Вінчык знайшлі. Ну, цудоўна яка. Дзверы зачыненыя жалезныя. У мяне ёсць ключ ад яе. І тут быў напад. Там уваход на 3-й ўзровень. На 3-й ўзровень я дакладна не пайду. Давайте вось гэта зробім. З імі разбяромся. Ход ворагаў. Яны просто даволі моцныя і так самі па сабе. Гэтыя наезднікі на ваўках.
Я думаю, што ніжэй будзе зусім небяспечна. Вось такая камбінацыя. Спачатку аркана, яна аслабляе і падвышае эфект любой магіі, якая не арканай з'яўляецца. Потым я накладываю ваду, і яна яшчэ можа пашкодзіць цэлі ў цэнтры. Ну, яна шкодзіць цэлі ў цэнтры і накладывае, вось, прамакае, як бы, цэль, так? Вось такім чынам. Плюс можа яшчэ зачапіць навокал. І потым туды б'ю у цэлі маланкай, таму што яно яшчэ можа нанесці дадатковае пашкоджанне. І там нават смешная колькасць ужо... Блин, давайте доб'ем яго ўжо, ладно. Бо інакш ён будзе наносіць нам пашкоджанне далей. І паўтараем камбінацыю. Пакуль яна працуе вельмі файна, было б добра дадаць што-небудзь сабе ў камплект, толькі я не памятаю, як зараз як бы вывучыць новыя заклёны. Я памятаю, што ад падняцця ўзроўняў вы вывучыце заклёны, але гэта не ўсё. І былі яшчэ спосабы нейкім чынам. Вось якія я не памятаю. Нам зламалі нагу. Паранілі яе. Так, мінус 30 атлетыкі, і калі мы за тыдзень не вылечым, ёсць, ну, можна атрымаць сабе інфекцыю у нагу. Не вельмі файна. Мы тады пойдзем да гораду зараз. Я гэтай траўмай рызыкаваць не вельмі жадаю. Есть. Я як не адарвуся ад працы, мяне гоблінсы б'юць. Ну, вось, як бачыш. Альбо інтэрнета няма. О, магічная рука, новы заклён. Так. Ага, можна прерываць... Магічнай рукой можна прерываць атаку ў ворага. І падцягнуць яе бліжэй. Цікава, цікава. Мы не будем спускацца глыбей яшчэ ў падзямелле. Трэба выбірацца з яго, таму што мы і так ужо дастаткова... Мы траўму атрымалі. Выходзім адсюль. Выхад быў... Ну вось тут. А лесіца вось тут. Тады нам на захад рухацца вось сюды, в этом напрамку. Тут мы напрамую не прыйдзем, прыйдзецца напрама і потым назад. Напрама. Ну, прама, короче, прости, вось, і зараз назад. Вось яна лесіцца на выхад. Ну, гоблінцаў мы перамаглі, так? Перамаглі. Квест мы выканалі? Мы выканалі. Тэрыторыю яшчэ аглядзім. О, тут ёсць сабраць, мне якраз такі раслінкі патрэбны былі. Ёсць. І ідзем назад у горад. А лекар тут ёсць, дарэчы, у гэтым горадзе-то? Ёсць. Давайте до лекара. Можешь, Калянска, мне травму вылечить, бо нешта болюча. Так. Дарэчы, яна якраз таки займаецца пошукам такого же самага падзямелля. Так, у любым выпадку. Мы дамовіліся першаму, будем дапамагаць першаму, які нам прапанаваў. І адпачнём. У звычайным пакою. Перад тым, як мы пойдзем у яго, давайте пойдзем. Эля поп'ем. Пойдзем спаць. Дзякуй Богу, тут не ў канюшні трэба спаць у гэтым горадзе. І пакоі ёсць больш высокай якасці, якія яшчэ больш падвышаюць наш настрой. Лепей настрой трымаць насамрэч высокім. У мяне даволі слабы ён. Давайте бурлеск яшчэ паглядзім. А тут малюнка няма на бурлеск. Ёсць. Добра, настрой падвысіўся. Не, ну як он падвысіўся, але ўсё яшчэ не перайшоў на наступны стан, на жаль. Угу. У мяне ёсць... Дзе там гэты чел? Ён не ў гэтым месцы. А куды ён пайшоў? Трэба спытаць, дзе ён там. На рынку? Не. Можа, ты ведаеш, дзе знаходзіцца Дэвід Дигвид? Ага. У припасах.
Ён сышоў ужо адсюль. Ты ведаеш, дзе Дигвид? Ён павінен быць тут хутка. Давайте. Адзінку, 8 сюды прыйшоў. Цудоўна. Ну-ка. 5. Знайшоў падзямелле і забіў гэтых 5 гоблінаў для цябе. Давайте яму яшчэ камплімент. Паразмаўляем перад тым, як да справы перайсці. Вось. Добра, вось твая ўзнагарода, усяго 500 золотых даў. Квапны, блін. Я выклікаю рук, ну, то бок і астатніх з ордена. А што наконт Мабрэна? Нейкія прызнакі нашага вядомага архімага, ён быў там. Я знайшоў яго імя выцесанае на вежы Идара. Яшчэ больш гісторый. Калі мы шукаем штосьці рэальнае ў руінах, калі ласка, не маглі бы вы не мог бы ты распавесці аб нашым прагрэсе лорду мэру? Магчыма, ён яшчэ зможа змяніць сваё рашэнне. І калі мы вернемся, я дам табе, мы распавядзем табе навіны. Добра. Мэр. Я дапамог рукам Теоціна. Яны спрабуюць, так, сабраць гэта мы ўжо ведаем, так. Мы распавялі яму. Гэта наткняе мяне. Магчыма, яны сапраўды вераць у тое, што робяць. Чаму ты абраў іх? Першае, я сапраўды веру ў тое, што яны былі благословлены Эдарінам. Другое варыянт, мне без розніцы, навошта яны робяць. Мне проста падабаецца іх праца. Трэцяе, іх рэлігія такая ж, як і астатнія. Я думаю, што рэлігія ў іх такая ж, як і астатнія. Магчыма, ты маеш рацыю. Я падумаю над гэтым. Аднак, ты дапамог Бернаблару і заслугоўваеш узнагароды. Калі ласка, прымі гэты кашель, гэты сам гаманец грошыкаў. Мяшочак. Гэта мяшочак. Я спадзяюся, што ты знойдзеш тое, што... Я малюся за тое, каб ты знайшоў тое, што ты шукаеш. У Вайлуне зараз значна менш магаў, вядомых магаў, такіх, якія былі ў мінулыя дні і запомненыя ў легендах і песнях. Я раблю перапынкі, таму што мне патрэбна... І гэтая сказа настолькі складаная, што мне прыходзіцца поўнасцю чытаць перад тым, як пачынаць увогуле перакладаць. Калі б хтосьці мог бы зноў прыняць на сябе, стаць на месца Мабрэна, магчыма, мы бы маглі зноў дасягнуць вялікіх рэчаў. Толькі гэтай раніцай я пачуў аб малдым маге паблізу ад Велспрінга, які робяць вельмі дзівосныя, вельмі надзвычайныя рэчы. Якія рэчы? Яны кажуць, што яна ёй падпарадкоўваецца ордэн інквізітараў. Таго моманту, як агенты 4-го ордена былі забіты тым выбухам у садзе, без вялікай літары сад, яна шукала рэнегадаў праз усе землі. Рэнегады — гэта тыя, хто не падпарадкоўваюцца консулу магаў. З усёй ярасцю Сіласа, быццам бы яна само перанаджэнне Сіласа Скорч, гэта чума, па тыпу, з усёй ярасцю Сіласа чумы. Ніхто не ведае сакрэты яе сілы, але ходзяць чуткі, што яна, магчыма, знайшла руіны старажытнай вежы магаў. Цікава. Добра, будзем яе потом шукаць. Чат, глядзіце, мне трэба ўжо ісці, і у нас стрым прырываўся, хоць у нас стрым вываліваўся некалькі разоў, але працаваць усё яшчэ патрэбна. Вось, таму я буду перадаваць вас далей. Давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Дайце момант. Гляджу. Мне придется вас передавать, бо пойду працаваць карацей. Завтра мы будем гулять у 9 Original Sin.
Я буду яшчэ разбірацца з Half-Life 1 і паглядзім, які канкрэтна камп я змагу арганізаваць. Добра? Я бачу зараз, што ў нас ёсць малаток, які гуляе, назірае за Дотай 2, і бачу дзеда Максіма. Вось. Там зараз нейкія дропсы ёсць для... Дзед Максім зараз гуляе ў World of Tanks, і там ёсць нейкія дропсы. Я так разумею, з-за вялікага апдейта нейкага у World of Tanks. Я зараз перадам вас да яго. Танкі або Дота, так? Такі выбар. Ладно, перадам вас да дзеда Максіма. Побачимся з вами завтра. До побачення.